Добрый вечар. Правяраю зараз хуценька гук. Выглядае, што быццам бы ўсё ў парадку. Гульня таксама ў захопе, добра. Што ў нас? Мы скончылі галоўную гісторыю. Гэта ўжо рэжым выжывання. Мы як усю гісторыю выйшла толькі 4 эпізоды, і гэтыя 4 эпізоды мы прайшлі. Мы зараз будзем чакаць, калі выйдзе 5-й эпізод. Мы не будзем гуляць у Залундар да таго моманту, як ён выйдзе, ну, гэта 5-й эпізод. Але ёсць жаданне паспрабаваць трошкі выжывання, таму што гульня вельмі адрозніваецца у сваім тэмпе, у сваіх адчуваннях паміж рэжымам выжывання і гісторыяй. Вось, мы выжылі прыкладна пару дзён, літаральна, усяго. То бок мы ў самым пачатку нашага выжывання. Вітаю, Вулчара. Выбачаюся, што затрымаўся сёння крыху пазней, пачаўся стрым. Так, што ў нас па становішчу? Мы зараз рызыка кішэчных паразітаў. Цудоўна, мае ўлюбёныя сябры. У нас ёсць... Вітаю, Рэгана, вітаю. У нас ёсць крыху ведаў таго, што навокал. Добра было бы агледзець усю тэрыторыю турмы. Мы не вельмі далёка ад усяго. Гэтыя баракі пакуль што ідэальнае месца для нас, каб адпачыць, і мне падаецца, яно будзе нашай часовай базай. Ці верх я правяраў? Ось, пакуль будзем трымацца тут, як за наше асноўнае месца, дзе будзем утрымлівацца. Бо нам такія месцы спатрэбяцца. Як мінімум, мы ў ім не змярзаем увогуле. Мы можам некаторы час пратрымацца. Так, каб трапіць туды, у тую частку турмы, гэта нам трэба абысці ўсё, і нават звонку, там, дзе воўкі ходзяць. Вось гэтай воўкі. Папярэдні план памерці? Так, прыкладна. Дрэнна мінус гэтых баракаў толькі тое, што мы літаральна на тэрыторыі, дзе звычайна ходзяць воўкі. Вось такія. Дзякую вялікім. Ці ёсць у мяне варыянты неяк трапіць у іншую частку турмы без неабходнасці выходзіць ваўкоў. Проста праз верх можа неяк. Паспрабуем працягнуць як мага даўжэй. Можа мы там пролезем. Мішанка з порахам няхай будзе. Не вельмі карысная зараз. Ці ёсць магчымасць... Цішэй там раскрышаліся. Ёсць спуск, можа, нейкі? Не, добра. Ёсць нейкі прадметны цэль, ці мы толькі выжыць? Толькі выжыць, мне падаецца, і час часу ёсць сайт-квесты, але выжыць самому па сабе тут, ну, не тое, каб проста. Вось. Ёсць, акрамя выжывання, ёсць рэжымы выпрабаванняў, і вось яно, мне падаецца, самае аптымальнае для мяне. Бо выпрабаванне мае на ўвазе нейкую мэту, якую трэба зрабіць, і яно звычайна абмежавана яшчэ часам, то бок. Мы не можам сядзець на дупе бясконца. Сядзім... Ну, зараз мы можам асесці, напрыклад, тут база, але ў нас ёсць момант. З-за таго, што рэсурсы не вяртаюцца. Раней ці пазней у нас скончыцца ежа, і мы проста... Нам патрэбна мы рухацца кудысьці. Пакуль мы не наладзім сабе нейкія варыянты, каб можна было хадзіць бясконца, альбо здабываць ежу бясконца. Вось. І гэта, хутчэй за ўсё, не адбудзецца. Не на маіх стрымах. Так, па вазе трошкі антысептыка ў нас занадта. Я пакуль, з-за таго, што я буду аглядаць тэрыторыю навокал, дзесьці трэба знайсці скрынку, якую мы будем складваць усе рэчы. Давайте, можа, у гэтыя... Я возьму вось гэтую першую. У яе пойдзе антысептык, якога занадта шмат. Балончык з фарбай можа быць карысным, але не ўпэўнены. Возьмем з сабою. Порах нам не спатрэбіцца зараз аніяк. Кавы, бляшанка, вось гэтая дакладна адна не патрэбна. Вугалі, вугольчыкі няхай будуць з намі, будзем адзначаць наш шлях. Мы зараз пойдзем у іншую частку турмы, якую мы не гледзелі пакуль яшчэ. Серны парашок, наколькі памятаю, гэта зараз нам не спатрэбіцца ніяк. Факел, які амаль згарэў, сам пакіну тут. Чыны няхай будзе. Якасныя інструменты для агляду нам не спатрэбяцца, але потым, можа, забярэм. Астатняе яшчэ плюс-мінус. Добра.
Ну гэта ўсяго не той каб шмат, гэта ўсяго пару кілаграм. Добра. Яшчэ час ёсць перад ноччу. Што у нас мяса нейкае з сабою ёсць? Прагорклая трусяціна. Кидаем на зямлю. Выходзім і ідзем вось туды. Нам трэба літаральна праз забор. Абысці неяк не атрымаецца. Тады скрозь ваўкоў. Які у нас варыянты? Фаршфейры ёсць толькі, так? Мы іх ніяк больш не адпудзім. Ну добра. З тратай 2 фаршфейраў пойдзем. Один фаршфейр туды, один назад. Просто розніца з выжываннем ад эпізодаў у тым, што любы ресурс патрэбны. Ну, то бок, усяму ёсць прымяненне, і ўсё, што мы нават, ну, не патрэбна сабой было насіць. Яно становіцца тут вельмі важным. Важны прадмет лічыцца. Шчаслівы проста нават ад невялічкай рэчы. Мы у той частцы былі, але ж мы не даглядзелі ўсё, бо нам было занадта холодна. Зараз у нас трошечкі адзення ёсць. Мы можам нармальна выйсці і не замёрзнуць літаральна за гадзінку. Медыцынскім, падаецца, я хадзіў, але зараз мы... Мне, падаецца, глядзеў усё. На гэтай... ваўчок. Чапіся. Крычыць ён. Турма сама згарэла. Ці можам мы ўвайсці на яе тэрыторыю? Яшчэ адзін. Хутчэй за ўсё не пусціць нас унутр. Так? Выглядае, што так. Няхай запалкі будуць. Так, тут усё завалена. Трошки драўніны. Яшчэ. Металлолом халя развім. У нас не той каб шмат. Чапіцеся. Чапіся. Ігноруй мяне. Так, у нас фаршфейра абмежавана, таму нам спатрэбіцца яшчэ адзін фаршфейр, каб вяртацца назад. Так, яшчэ антысептык, які нам не толькі патрэбны. Чопсики. Что ты глядишь на меня? Глядите на меня. Тоже нічого. Чапіся. Так, не бачу нічого. Лера, пов'язка, ну хоч штосьці. З усіх машин буде літерально, походу, тільки пару чипсиків. Так. Боїться, добре. Ні холери не бачу. Увогуле. Пусто. Что тебе от меня потребно? Подойди. Так, а глядим там вот эту схованку. Блин, этой волки повсюду. Этой схованки тут нема на этом варианте. А что тут означено тогда? Нечто вось тут, скрыня для вугалю, вось там боку. Окей. Починяйся. Добра, вось тут уже нечто. Тут есть группка. У адрозненне ад... Мне падаецца, вось гэтаму будзе наша база. Зараз мы, можа, перацягнем нашы рэчы сюды. Потому что там нема сэнсу. Папельные ракеты, гильзы. Блин, скончивается гэты фашфейр.
Я скину частку рэчаў тут. Што нам не патрэбна зараз? Гэта антыбіётыкі. Нам не патрэбна. Давайте павагі. Яшчэ 5 літраў вады. Давайте зараз хутенька пап'ем яе і просто ўсю ваду пакінем тут. Вся вода ідзе сюды. Увесь вугаль ідзе сюды. Гэта будзе нашым часовым сховішчам. Што яшчэ у нас? Цяжкае. Спальны мяшок таксама не патрэбны тут. Растваральнік панёў, не ведаю, на халеры я гэта з сабой цягаю. Персікі, няхай. Мы ўжо значна менш вагі цягаем. Так. Дзе тут адзначаная апынуўся гэты? З вуглем скрыня. Не разумею. Едзе навошта, ты ж не краф з іх набоі. Можна. Ну, ёсць магчымасць. Толькі на нейкай лакацыі дзесьці там халера ведае дзе. Так. Скрыня для вугалю, вось яна. І ўсё? Літаральна адзін кавалак. Добра. І зараз у гэты заход мы забіраем... Тут нічога не засталося? Яснага. Ножовка. Добра. Якая мне не то, яка патрэбна. Але возьмем зараз з сабою, бо мы спрабуем стварыць невялічкую базу. Я ўсё агледзеў. Добра. Ідзем наруж, дзе шмат ваўкоў. Я не ведаю механікі дакладна з ствараннем з гільз патронаў, але калі ёсць порах і ёсць гільзы, 100% ёсць нейкі варыянт стварыць цябе набоі. Зараз мы, можа, нават і не выкарыстаем фальшфеер. Так, ваўкі нас не заўважылі. Экономим той фальшфеер. Так, у нас... ну, ён толькі ёсць. Адзін. Так, подзамерзаем ужо. Так. У меня ж няма ніякіх варыянтаў тут тканіну адкуль-небудзь здабыць, так? Бо я бы мог хоць фіранкі разадраць, а тут уже, блин, ні халеры няма. Тут жа, літаральна, гэта ж турма. Адстой. Добра. Адсюль забіраем. Амаль усё гэтага не патрэбна, насамрэч. Але... серны парашок яшчэ раз забярэм. Пагляджу, што за ён там ввогуле на халеру ён мне патрэбны. Серны парашок. Мат антысептыка столькі не патрэбна. Што то у нас такое? Хімічнае рэчыва, якое часта выкарыстоўваецца ў якасці пестыцыду. Можна выкарыстоўваць для вырабу патронаў. Добра. Ці ўмеем мы нешта такое вырабляць? Вось, куля. Збройны варштат нам патрэбны. І свінцовы лом. Я так разумею, што з кулі можна зрабіць дальше яшчэ. Патрон для рэвальвера. Вось, куля і гільзы для рэвальвера. Патрэбны яшчэ порах і дзесьці збройны варштат. То бок мы можам сабе патроны для рэвальвера зрабіць, якога ў нас няма. Кайфы. Градкі пасыпем. Каб так можна было. Так, самаробная сякера. Гэта штосьці. Нам патрэбны цяжкі молат, горан, тканіна і металалом. Але, на жаль, самаробны нож у нас ужо ёсць. Зноў жа, ну, паглядзім. Бо нават топор гэта ўжо праблема. Сякера. Трохі сагрэліся. Там ёсць грубка. У нас ёсць спальны мяшок. Ужо на тым месцы. Такім чынам мы можам, калі патрэбна, гатаваць ежу. Ну вось, хреновая турма, мне не падабаецца. Каб фіранкі былі паўсюль, вось было бы добра. Нам тканіны не хапае зараз, просто падшыць адзенне.
Таму што любой кавалачак пачытага адзення гэта дадатковыя градусы ў наше цяпло. Без якога у нас туга ўсё. Так, ваўкі адышлі, мне падаецца, тут, так? Выглядае, што так. Яны дайшлі ад сцен. О, блин. Толькі. Адчапіся. Ну, давай. Оп. Бывай, волк. І гэта яшчэ зачынім. Ваўкі. Усё, жадаю вам добрага вечара. Так, спадзяюся, тут воўк не будзе па дарозе. Вось там справа ён ёсць. Я магу дабегчы, не выкарыстоўваючы фальшфейр. Фальшфейр просто зараз... Тое, з чаго ў мяне занадта было у эпізодах. І тое, што зараз пашыць майткі са шкуры воўка, магчыма. Толькі воўка трэба яшчэ забіць. Давай. Зачыніліся. Каб я мог забіць воўка, у меня ж няма нічога. У мяне літаральна са зброі 0. У мяне кінжал ёсць. Вось, самаробны нож. Гэта ўсё маё. Таму зараз любы воўк — гэта смерць. Зграя воўкаў — гэта дакладна смерць. Арбата. Добра. Так, у нас ёсць шафа. У яе мы пакладзем. Тут будзе трохі дрэвы. Гэта ўсё драўніну. Мы забярэм з сабой трошачкі вугля. 3 кавалкі. Ось у нас 3 будзе цалкам. Распалак у нас да халеры. Антысептыкаў столькі не патрэбна. 1 максімум з сабой можна насіць, бо яго яшчэ некалькі разоў можна выкарыстаць, а важаць яны да халеры. Але гэта наша магчымасць выжыць, калі мы будзем у вялікай небяспецы. Так, вось гэты серны парашок можа адпачываць тут. Што яшчэ можа прапусціў тут нешта. А ці у нас яшчэ ёсць цёплая кава? Надо няма. Як гэта працуе? Я павінен езжаць так? Не? Іншае? Вось ты прадаць. Ага, астылі кубкі кавы. Ну, не ведаю, магчыма гэта разагрэць, не? Взять вуголь я узяў. Няхай будзе. Размясціць, ну, такое сабе. Так, я нешта загубіўся. Так, яшчэ раз пераглядаю прадметы. Ножоўка падыходзіць для распілоўвання металу. Гэта толькі калі я буду здабываць метал. Не патрэбна з сабой насіць. Самаробны нож выратуе нас. Патрэбна. Яловыя дровы. Лічу, што не патрэбна. У нас ёсць вугаль, які больш эфектыўны, на мой погляд. Наколькі я ведаю, нам трэба яшчэ праверыць. Металлолом, раз ужо ўзялі, няхай будзе тут ляжаць. Шапшына няхай будзе. План такі. Зараз мы, з-за таго, што мы агледзелі ўсю лакацыю турмы, у прынцыпе, нам ужо вядома, гэта нас выратуе, што ёсць на поўдзень дзесьці вось тут, у гэтай мясцовасці свіран. Вось тут прыкладна. Можа нават далей. Мы можам паспрабаваць накіравацца да яго. Дзе персікі? У нас з сабою. Вось, але ж мне патрэбна адпачыць перад гэтым. Вада нам спатрэбіцца, бярэм усё. Паны мяшок таксама няхай пойдзе са мною. Ну і ўсё астатнія антыбіётыкі. Што ў мяне па медыкаментах? О, я аддаў апошнія антыбіётыкі. Не, вяртаем. Более суцяшальныя аддаем. Няхай ляжаць тут. Энергетычны напой. Такое сабе. Таблеткі для чысткі вады пакуль што не патрэбная рэч. Усё роўна шмат вагі. Інструменты. Вось не патрэбна. Бляшанка з порахам таксама туды ж ідзе. Што яшчэ? Плюс-мінус. Насамрэч. Пярок крумкача. У нас лука няма, навошта нам гэта, правильно? Патроны для рэвальвера і гільзы для рэвальвера ідуць таксама сюды, бо у нас няма рэвальвера, навошта, правильно? Насіць з сабой нават дадаткова невялічкую вагу. Факельная ракета туды ж адпраўляецца, бо у нас няма факельнага пісталета. Факельнага.
сигнального пистолета. Что я несу? Так, и все. Выглядает так, что мы литерально позбавились от усяго, и у нас все равно до холеры килограммов. Ну добра, давайте поспим. Бо иначе мы докладно никуда не пойдем. От няма ніякої тканины. Ось тут докладно. Не? Никаких фиранок? Не? Фигня. Ну добра, спим. О, чему мы уночі проснулися? Я ж 8 годин сказал спать. А, ну мы, в принципе, мы и выспалися. Блин, вельми удало. Что у нас там на поесть? М? Газировка ў першую чаргу пайшла. Что гэта? А, витамин С? А гэта важно? Цікава. Гэта по типу як для імунітэта, альбо як гэта працуе? Цікава, гэтай механікі няма ў эпізодах. Ага, окей. Давайте вішанку персикаў, ну разыгрываць зараз такое сабе можа. Давайте персики з'едем. Хотя холодное. Угу. Трошки шоколаду. Это злаковые батончики. И водой я готов все запить. Там, вітаю, Юлдаев, там не кальцый, там вітамін С, але нешта я не вельмі упэўнены. Можа гэта зніжае рызыку наших захворванняў. Так, што цікава, тэмпература даволі нізкая. Нас ратуе, мы вось 1 градус саграваемся. Лера. Ну все, яшчэ спім да раніцы. 1:04 яшчэ. Я недастаткова стомлены. Тады пачакаю 2 гадзінкі. І паспім 2 гадзінкі. Ось, удало. Зноwu ў турме? Не, зараз гэта выжыванне. Мы прайшлі 4-й эпізод поўнасцю. І зараз спрабуем адчуць, як яно працуе ў выжыванні, бо яно вельмі адрозніваецца. Вітамін С дадалі, а патрэбнасць наведваць прыбіральню не. Так, навошта нам гэта прыбіральня? Так, ну гэта ўсё яшчэ холодна, вельмі холодна. Не-не-не, не ідзем. Чакаем, пакуль хоць крыху сонейка выйдзе. Давайте вот эту. Не, нават не буду есть. Вугольчик. А у цемры, мне падаецца, немагчыма вугольчикам замаляваць, так? Що за ўсё не? У нас по якасці шапка баўняная. На яе ремонт нам патрэбна тканіны, якой у нас няма ні халеры. Шкада. Ну, чакаем. Яшчэ гадзінку. Нешта я не бачу сонейка. Мы замерзаем, капзда. Мы просто выходим и одразу трошечки отмороживаем себе пальцы. Давай яшчэ. Гадзінку. Так. О, уже лепей. Не то, каб цяплей значна. Мінус 27 халера. Мы не працягнем, глядзіце, як тэмпература падае. Мінус 27 по адчуваннях.
Нам кабзда. Калі мы зможам даведацца хоць штосьці на гэтай тэрыторыі, а тыпу проста машыну, напрыклад, агледзець, альбо нешта такое, гэта ўжо будзе карысць. Але ж далёка мы ад турму не адыдзем такім чынам. Так, там было шмат мёртвых людзей пярэдні раз. Але я зараз нічога не бачу. Можа, хоць да той вышкі дайдзем. Блин, халера, мы замерзаем. Пантэра, якая палюе на гульца. А гэта па тыпу выпрабавання новае? Так, я паспрабую зараз да вышкі дайсці. У папярэдні раз там былі прадметы каля гэтай вышкі. Трошачкі абморозім сабе пальцы, але мы літаральна туды і абратна. Або хоць што-небудзь атрымаць з этого паходу. Мядзець ужо быў, цікава было б жывёл дадаць. Ну так. Ну, уже у выжыванні, мне падаецца, галоўны вораг гэта холад і недахоп усяго. Медыкаментаў, ежы. Мне неяк жывёлу хутчэй проста трата рэсурсаў па тыпу. Вось гэтая жывёлка, вось яна на нас напала, вось мы патрацілі рэсурсаў. Неяк не ўспрымаецца як галоўная пагроза. Рабочыя пальчаткі. Это ўжо неблага, мне падаецца, я не помню, што яна цяплее. Так, гэта не дапамагае. Я замерзаю. Я нахрен замерзаю. До той вышкі яшчэ дайсці. Машыны я там не бачу. Машыну маглі прыбраць. Угодчыкам замалюем яшчэ. Угу. Шчку навокал, добра. Калі доўга знаходзішся. Гэта ўжо зараз, але будзе потым? Вілдай піша, што ў выжыванні, калі будзеш сядзець у адной зоне мапы, то гэта... будзе. У адной зоне мапы, то гэтая пантэра робіць логава і палюе на цябе як ваўкі. Ага, гэта добрае... Ну, гэта добра. Але я лічу, што гэта павінна быць апцыянальным. Ну, патапу не абавязковым, а ты ажадаеш сабе такое ускладненне ці не? Таму што мяне заставляе рухацца заўсёды неабходнасць, рэсурсаў. Вось, альбо жаданне нешта зрабіць. У небяспецы і доўга тут не прасядзіш. Будзе опцыя. Ну, прадумалі. Так, мы вельмі хутка ахладжаем. Так, блин, можа там пашанцую з машыны. Не, машыны звычайна ні халеры няма. Пойдзем сагрэемся, яшчэ пачакаем. Можа развядзем трохі агню і прыгатуем сабе гарбаты, альбо каву, нешта такое. Там у нас ёсць кубачкі кавы, якія ўжо ахладзіліся. Без зброі мы не можам забіць ваўкоў, і тады няма шансаў зрабіць нейкае футра па тыпу з воўка. Варштат ёсць у нас, ён нават на тэрыторыі турмы, але я бы сышоў з тэрыторыі турмы, таму што мне падаецца, гэта вельмі неўдалая лакацыя для выжывання. Нам бы выбрацца з гэтай тэрыторыі. Але, як бачыце, нават далёка адысці ад яе не можам. Так, там было шмат мёртвых людзей, таму пайду туды, каб памерці ад холаду. Ну, гэта неблагая была ідэя. Так, вельмі добра, што на нас палюе дзікая жывёла з трапічнага рэгіёну. Нармальна, ну добра, што не алігатары. Так. Вельмі замерзаем. Вось гэта, ношаныя рабочыя пальчаткі. Ці яны лепей... Хутчэй за ўсё, не. Так. Чым розніца асноўная? Па цеплыні яны прыкладна адно і тое ж. Яны не водаўстойлівыя, але нам не тое, каб гэта і было моцна патрэбна. Блин, ну я бы іх просто пакінуў тут. Я не бачу сэнсу іх, бо хутчэй за ўсё, калі мы будзем разбіраць іх, мы атрымаем з іх скуру, так? Так, мы атрымаем скуру. Давайте просто пакладзем у шафу. Не, нават не ў шафу, а вось сюды на зямлю. Дзе яна там? Ось вы. Пусть ляжаць тут, як нагадванне.
Якого унізаді система 5 смертей. Не ведаю, не уявляю нават. Так, ну... Last but not least, there is a cheat death system. This is the first change to our permadeath system that we've ever made in the game, and we hope it brings a new dimension to gameplay for those of our players who just aren't ready to lose their favorite survivor or those who just want something fresh. Неблага, але мне падабаецца ідэя пермасмерці. Гэта цікава, калі вы жадаеце па тыпу выжываць гады і гады, то тады мне падаецца вось гэтыя за 5 смярцей добрый варыянт. То бок вы ведаеце, што ўсё не ўсё страчана. Мне падаецца, так буду сакрывацца паўдня. Але і вуглю шкада. У мяне няма такой высокай неабходнасці зараз. Але ежа скончваецца. Ежа зусім не шмат. Калі я ўжо буду развадзіць агонь, то хутчэй для таго, каб з'есць мяса нейкай жывёлы. Ну, па тыпу, каб яшчэ пасмажыць яе. Трэба зрабіць план нейкі. Мы не дацягнем дакладна, калі не будзе, мы не сакрыемся ну, калі у нас не будзе добрага адзення, мы нават не працягнем да свіранак, які тут на поўначы знаходзяцца, мы туды нават не дойдзем. У нас ёсць масток, які пераходзіць вось дзесьці вось тут альбо вось тут. І гэты масток можа прывесці нас да фермы, што становіцца бліжэй, чым нейкі там свіран дзесьці на поўначы. Але не нашмат. Пры тым, як мы зараз дайшлі, мы дабраліся вось да гэтага месца. Вось тут. І вышка, каля якой я стаяў. Мы ўжо ў той момант замярзалі. Бок мы не можам працягнуць сабе, ну, у 2 разы больш маршрут. Што? Ці варта? Ну, сагрэцца нам у любым выпадку патрэбна. А тут не толькі вельмі цёпла. Скрыню гэтую ламаць 15 хвілін. Давайте зламаем эту скрыню. Отправим яе на растопку групкі. Палка, драўніна, паліва не будзем выкарыстоўваць. Драўляная таксама. Это нізкі шанец распаліць агонь, але шкада пакуль што выкарыстоўваць нешта моцнае. Не атрымалася, я не здзіўлены. Но ўжо я буду просто спрабаваць. Я ж нічым не рызыкую, я толькі распалку, мне падаецца, страчваю. Распалак у нас вось яшчэ папера ёсць. Брахманіць ваўкова, заробіць сані, запрагчы ваўкоў профіт. Тут ідэальна было б. Ідэальна. Я думаю, яны не ацэняць. Апошні раз, калі я да іх падыходзіў спытаць нешта падобнае, яны былі не вельмі задаволеныя. 500 направляется на The Invincible. Так, сегодня у нас чацвер. И я, скажем так, наполову падрыхтаваў прагляд трэйлера таго, што ў нас будзе. Паглядзім. І калі гэта будзе The Invincible, я не ўпэўнены, што нам патрэбны трэйлер, але чаму не, правильно? Няўжо драўніна? Не, драўніна не скончваецца. Чаму? Амаль, таму што я не праверыў тое, што я зрабіў, бо часу не было. Я спадзяваўся сёння праверыць, але не атрымалася. Вось, будзем вызначаць яшчэ, можа ў працэсе. Я паспрабую з гэтым зрабіць нешта. Вось, калі Гаррі Поттер, то там я пабачыў трэйлер, карацей. У Гаррі Поттера на PlayStation 1 версіі быў трэйлер, я бачыў яго ў інтэрнэце, а зараз не ведаю, ці знайду, ці не знайду. Але ў яго ёсць трэйлер. Гэта прыкалдэсна, у гульні на PS1 ёсць трэйлеры, гэта асабісты від мастацтва. Ні халера ў мяне не атрымліваецца з групкай. Наконт. Я ж не ведаю, як тут працуе. Што гэта ў нас? Журнал дня. Даследавана Вау! Абследаванасць свету, гадзін адпачынку, стан здароўя, расход калорый, атрыманыя траўмы. Ага. Разбіранне туш, наколькі мы ўмеем. Кулінарыя, базавы у нас узровень. Распальванне агню таксама. Рыбалка на лёдзе, агнестрэльная зброя, стрэлба з лука.
Кайфы, слухайте. Збройная справа, што гэта яшчэ? Калекцыі, нататкі, трансмітары, паштоўкі. Трансмітары чаму 0 і з нуля? Мементо, кучкі камянёў, буферныя ўспаміны, нягледжаныя месца. Чорны камень. 0 з 5. Каменныя схованкі. Ага, окей. На The Invincible трэба яшчэ 11, каб ён перамог. Ага, окей. Не такі вялікі шанс. Трансмітары на потом. Окей. Хуткі мёртвы. Дзень выжывання 1. Ага, ну, ўсё дрэнна у нас. Так. Я не памятаю такой статыстыкі ніякай. Ну, добра. Не пытаецца верагоднасць? Верагоднасць 5% змяняецца за распалак. Не ад распалак, ад запалак. Ну, такой верагоднасцю мы шмат запалак патрацім. Можа, мне ўсё ж такі трэба замяніць на што-небудзь яшчэ. Оп, загарэлася. Добра. Што ў мяне ёсць туды? Вугаль мы туды адзін дакінем. Вось, гэта хопіць нам для ўсяго. Што я ажадаў? Гатаваць каву. Няхай будзе сабою. І яшчэ гэта больш для сагрэва. Так, я магу яшчэ ў сваім інвентары дастаць. Дзе там было? Я не ўпэўнены. Вось ты. Там кубкі кавы ёсць. Там да гатоўнасці. Взяли. Вось гэта разагрэем. І за гэты час яшчэ і пагрэліся. Зараз усё гэта назад запіхаем. О, гэта тэрмос. Добра. У нас ёсць хоць штосьці, што нам дапаможа зараз прасунуцца. Паспрабуем дабрацца да фермы. Зомбіс Джорні, яшчэ 1000, дзякуй. Так, газетны рулон халера з'ім. З ежай давайте з'едзім ялавічыну гэтую. Нам жа перажыць гэта ўсё-то патрэбна. Неяк. І чым менш вагі мы будзем пераносіць, тым лепей. Так, ну пайшлі. Паспрабуем дабрацца да фермы і можа у нас это нешта атрымаецца. У нас ёсць цёплы тэрмос, якім, если што, мы сагрэемся яшчэ. І яшчэ 1000 на The Invincible. Для перамогі The Invincible засталося яшчэ як мінімум 10 000. Так. Я не ўпэўнены, ці мне трэба быць... Дзе там гэты пераход, масток сам? Бо па дарозе мы ідзем трошкі хутчэй. І масток, мне падаецца, ён усё ж такі далей. Давайте далей пойду. Есть верагоднасць яшчэ зазірнуць у машыну, якая можа быць там, а можа яе няма ў выжыванні. Уже ўсё есть. Ось она там. Угу. Так, спадзяюся, ваўкоў няма. Мы не вельмі можам дазволіць сабе сустрэчу з ваўкамі і тым больш з нейкай зграяй ваўкоў. Нейкіх пячор тут, альбо нешта такога. Пячоры таксама могуць быць карыснымі. Так. Ні халеры няма. І мы замерзаем. Пачфейр. Ёсць, дадаткова. Это дапамагае.
Зайцатрусаў таксама няма, гэта наша патэнцыяльная ежа. Вось там масток. Я возьму шапшыну. Можна спусціцца яшчэ ўніз, але там дакладна, ну як, можа мы там труп нейкі знойдзем. Рагоз яшчэ там ёсць унізе, гэта добрая ідэя. Или што сходзім уніз. Хоць мы за гэтага вельмі жадаем піць, за гэтага рагозу, але гэта ўсё ж такі калорыі, якія могуць нам спатрэбіцца. Я чую кромкачоў, ці мне падаецца. Так, пакуль мы на бачным месцы, вугольчыкам. Оп. Добра. Галіны кедра. Замярзаем. Мы не той, каб далёка яшчэ ад гэтага вагончыка, які там знаходзіцца ўверсе, дзесьці, не памятаю дзе. Скрыні для вуглю. Так, штат газета. Паходныя буты. Чакайце-ка. Яны павінны быць лепей, чым нашыя красоўкі. Так, яны лепей. Ага, цудоўна. Носім. З кім яна размаўляе? Са мною. Так. Ёсць яшчэ ложак, але мы тут замёрзнем нахрен. Яшчэ, блин, у нас дезінфекцыі. Усю хату можем дезінфіцировать. Распаліць агонь ці не? Давайте-ка просто поп'ю з нашага тэрмаса. Дзе ён там? А дзе ён? А вось ён. Угу. Не вельмі зручна інтэрфейс зроблены ў яго. Гэта трошки нас сагрэе. Ідзем далей, бо тут літаральна больш нічога няма. Чацвёртая сцяна. Дык вы паглядзіце на гэты сарай. Якая там чацвёртая сцяна, правильно? Пачакайце-ка, там ёсць другі паверх, на які я могу залезці, не? Не, няма. Кромкачы там лётаюць. Ага, яны лётаюць на трупам, хутчэй за ўсё, які ў даліне унізу знаходзіцца. Так, вось там павінны быць яшчэ вагончык лесасекаў. У рэжыме выжывання зайцатрусы не выжылі. Ну, вядома, куды ім. Бо яны былі бы хоць якім сродкам ежы. Так, просто пролетают они. Ваўкоў не чуйна, вось што адрозніваецца. Тут ваўкоў было да халеры ў эпізодах. Так. Перад тым, як мы зойдзем яшчэ... О! Оба. Ёсць яшчэ нешта навокал? Не. Робім замалёўку мапы. Тут. Зарысоўку. Ага. Ідзем хавацца ў цяпло. Гэта месца павінна быць цяплей, чым на мая старожка гэтая, таму гэта патэнцыяльнае месца для яшчэ адной базы. Адзіны мінус, тут няма ніякай групкі, нічога, то бок мы калі мяса нават атрымаем і не зможам яго пасмажыць. Чапкі кіроўцы. Практычныя парады для збройнікаў. Добра, возьмем з сабой. Можна пачытаць. Азіроўка саміт. Мы літаральна зараз за там палову турмы забралі столькі, сколькі ў адным з гэтым вагончыку раней было у эпізодах. Розніца па колькасці рэсурсаў.
Так, нам трэба пабавіць тут часу яшчэ, бо тэмпература, мы яшчэ ўсё яшчэ замёрзлыя. І доўга мы звонку не працягнем. Так, ладно, я ўсё праверыў, так? Балончык з фарбай. Я забяру яго, і мне трэба адзначаць, я магу толькі адзначаць звонку, я так думаю. Так, я гэта адзначу тут. Як агляджана. Не, змяніць форму, агляджана, пацвердзіць. Добра. Бо тут літаральна ні халера няма. Мы нічога адсюль не забярэм, нават калі пажадаем. Я праверяю яшчэ 10 разоў, бо тэмпература на вуліцы проста кабзда. Кожны вугал. Халера. Час. Сярэдзіна дня. Што мы можам яшчэ зрабіць? Я не памятаю, каб тут нешта... там быў... вось гэты... дом, каля якога лось сам застраліўся. І там яшчэ можа быць нешта карысна. Тады там быў лук. Зараз я не ўпэўнены, што мы нават вытрымаем падарожжа туды. Я не ўпэўнены, што тое месца будзе значна цяплей, чым гэта. За ўсё нам мае сэнс просто пабавіць час тут. Адну ноч правесці тут. Па ежы. Мы знайшлі одну бляшанку. Кабзда. Мы пакуль страчваем ежы больш, чым мы знаходзім. На базу вяртацца пакуль не будзем. Сэнсу няма. Мы нічога не знайшлі, і там нас нічога добрага не чакае. Нам просто там няма таго, што нам вось вельмі патрэбна было бы, каб вяртацца. Таму давайте працягваць падарожжа. Зазірнем у тую хату, якую я памятаю. Ну вось тут яна дзесьці павінна быць. 10 прыкладна вось. І вяртаемся, будзем вяртацца гэтым жа шляхам, пойдзем праз дарогу ўжо, калі будзем вяртацца. Фігня. Зайдзем у Северан. Вось тут на поўначы. На поўнач, на поўдні. І там была дарога, якая можа весці да Мілтона. Вось адтуль мы можам нешта ўжо разгортваць. Ёсць у мяне варыянты. Свет. Вось. Мы знаходзімся у чорным камяні. Чаму там дарога да Мілтона паказваецца? Мілтон-то вось тут. Ці ёсць тут нейкая па тыпу сувязь паміж імі? Звычайны выжывач патрабуе будаваць агарод, хату і драўняны кулямёт. Ну, не той выжывач. Тут выжыванне ў асноўным у мабільнасці. Это асноўнае, што дазваляе выжыць. Часовыя базы, я памятаю, што раней я выкарыстоўваў такую тактыку, што ў мяне было, напрыклад, на адной лакацыі, напрыклад, зараз я на прыкладзе гэтай мапы зраблю такая ідэя, што, напрыклад, ва ўцешнай даліне ёсць база адна, у якой я скідваю частку рэчаў. У другой часткі мапы таксама ёсць база. І гэта база, у якіх ёсць адразу, я туды збіраю запасы ежы, якая доўга порціцца. Я збіраю туды паліва, і тое, дзе я ведаю, што я магу заўсёды туды прыйсці, і ў мяне там будзе добрае і неабходныя медыкаменты, калі што. Бо ўсё з сабою насіць немагчыма. Ты робіш некалькі баз, на якія сцягваеш усе рэчы з аднаго рэгіёна. Пажадана, каб у базы было месца, дзе ёсць, па-першае, да яго лёгка было дабрацца. Па тыпу, яно даступна не там дзесьці, вось, як турма зараз знаходзіцца, яна кабзда як далёка, насамрэч. Але дзесьці-небудзь там каля ўваходу на лакацыю, дзесьці на скрыжаванні лакацыі. Вось. І каб там было месца, дзе развесці агонь. Вось гэта ўжо само па сабе ачмурэнна. Так. Пачакайце-ка, зараз я паведамленне прыбяру, забыўся зусім пра іх. Так. Нам усё яшчэ холодно. Давайте адпачываць да раніцы. Бо мы не пацягнем гэтую ноч. У паходзе. Начныя пераходы для нас зараз увогуле не варыянт. Можна адразу браць 12 гадзін, але ён пачнецца яшчэ раней. Ага, мы цалкам адпачнулі. І ўсё яшчэ на вуліцы сонейка, так?
Як увогуле вуліца выглядае? Я говорю, ўсё яшчэ светла даволі. Давайте пойдзем до таго дома і обратно. Мы хутчэй за ўсё паспеем. Толькі трэба папіць. О. Не, хопіць. Там была газіроўка. Газіроўку ў першую чаргу. Яна яшчэ калорый трохі дае. Ну што, прыкладна вось па гэтай дарозе. Короче, просто пролятаюць. Там трупы яшчэ. Там можна залезці. Цікава. А куды там магчыма залезці? Слухайте, невялічкі дэтур. Пойдзем у бок. Што гэта за халера? У гэтай локацыі ёсць больш, чым я лічу. Надеюсь, мой дэтур не скончыцца маёй смерцю. Угу. І яшчэ ўверх. Цікавенька. Што гэтая локацыя хавала ад мяне ўвесь гэты час. Адсюль не бачно турмы. Альбо не, вось она. Вось там схавана. Сярод дрэў. Як бачна будзе адсюль. Вось там яна. Так. Не звалиться. Там пячора. І олень. Олень, хутчэй за ўсё, замарожаны зусім. 1-2 кілаграма мяса, якое выглядае не вельмі. Скура. Гэта ценна, але колькі патрэбна. 40 хвілін. Я ж замёрзну. Не, пакінем як тут. Скура можа быць карысная, але ж, блин, я ж не пацягну просто. Блин. Это пераход на іншую локацыю. Вяртаемся назад. Зразумеў. Не ведаю, куды гэта ўсё вядзе. Ці ёсць магчымасць тут спусціцца, не? Мне падаецца, няма. Там толькі калі ўпасці. Так жа? Угу. Ну, осторожно. Просто не поломать ноги себе. Добре, атрымалася. Зоўненька. Наш дэтур не вельмі ўсё зламаў нам. Морозіва зарення. Так, я яшчэ магу палку яго воткнуць. Зачынена. Кадзёра у нас няма. Ну, хоць газіроўка. Хоць штосьці пазітыўнае. І яшчэ один фальшфеер. Не думаю, что я буду им так радоваться. Мне их литерально занадто было. О, тканина. Блин, такие простые речи, так им радуешься. Тканина, это значит, что мы можем отремонтовать себе шапку. Это значит, что нам будет трошки яшчэ цяплей. У нас няма адзення, якое мы могли бы апрануть на себе. Непатрэбнага адзення у нас няма. Так. Мне падаецца, калі вось зараз за гэтым дрэвам зламаным загарнуць направа, мы прыкладна прыйдзем до таго дома. Там ёсць комін, мы можам там адпачыць. Я маю рацыю, не? А вось павінен быць. О, там лось. Не атрымаемся лося як мага далёка. Што гэта у цэнтры? Ага, олень яшчэ. Так. Ну, уже 40 хвілін, каб зняць скуру. Не варыянт. Не упэўнены, што ў гэтай хаце нам будзе цёпла.
Калі нават будзе холодна, першае, што мы робім, мы збіраем рэчы, як мага хутка, збіраем усё з гэтай хаты і валім адсюль. Назад у прычэп. Так, мені... О, лыжная куртка. Кайфы якія. Вы паглядзіце на яе. Носить. Ага. Вось. Тёпленько. Тёпленько нават тут стало. Консервный нож у нас так ёсць, не будем брать с собой. Газетный рулон возьму, каб запалок яшчэ нарабіць. Я буду пакуль што вучыцца распаливать огонь, у меня шмат уйдзе. Более суцяшальные могут быть корыстные. Ножовка уже есть. Ліхтарик. Возьму, але толькі таму, што я могу дазволіць сабе гэта. Ён пойдзе хутчэй ўсё просто ляжаць на нашай імправізаванай базе. Так, нотатка. It's the best way down, which means the best way up to. Дякуй, ні халеры не зразумела. Где гэта? Там есть здесь спуск. Это мы доведались из нотатки. Камин мы не коронаем, хотя разъем. Ножовка застанется тут. Форштаб, мне подается, был, так? Ага, вось он. Вуголь, распалка, вуголь. Давайте отзнаку поставим. Нести туды. Оденье. Полювание огню. Так. На полювание, материалы, склад, инструменты, оденье. Варштат бы отзначить. Течка, ежа и питво. Склад. Не, это все не подходит. Ну, добро. Не, халя разъем. Не будем ничего малевать. Идем назад. У вагончик наш. Блин, супротив ветра идем. По дорозе еще може рагоз нейкі зберем тут. Бачу. А, вось, ён был. Весь рагоз збирать не будем, бо літаральна нам зараз вельмі перашкаджае ветер. Будь за камянем схавацца. Хаваемся, хутчэй пайшлі. Добра. Вось там яшчэ рагоз. З тым, як у нас няма ніякай ежы амаль. Рагоз гэта цудоўна. Магчыма, зараз усё яшчэ... Калі мы вяртаемся да гэтага прычэпу, там мы правядзем ноч у ім. О, яшчэ пяро. Правядзем там ноч, таму што ўжо зусім пазнавата, мы зараз дазволіць сабе не можам надоўга затрымлівацца. Можа, мае сэнс з раніцы схадзіць да турмы і проста скінуць рэчы яшчэ часткова. Паглядзім яшчэ па ваге нашай дарозе. Так. Уверх туда уже не полезем. Вот тут по дороге пойдем. Давай, худшей. Ветер не допомагає. Уф.
Карацей, я што? Я гляджу далей офіс. На фоне ў асноўным, калі працую, альбо ну, ў розныя моманты. І скажу так, што ён рэальна значна лепей становіцца. Там першы сезон вельмі кароткія. І першыя пару серый, ну такое, не вельмі, ну не вельмі я ўражаны, але пакрыху становіцца ўсё лепей, і я скажу, што мне падаецца пасля гэтага, ну калі я далей паглядзеў, калі ўжо знаёмы з персонажамі лепей, то першыя эпізоды таксама лепей будуць, ну іх прасцей глядзець, бо пачынаеш ты з таго, што ні адзін персонаж табе не падабаецца, ну не ведаю, у мяне такое просто, ну трохі марзотна. Не, босс мне ўсё яшчэ бесіць. Гэта не змянілася ніяк, але мне падаецца гэта сэнс персонажа асноўны. Ага, блин, трэба было замаляваць каля будынка. Ось. Там ты зразумела, што гэта ну, такая роля персонажа і ў гэтым яго сэнс, але ж просто зноў жа, калі у вас не была зусім дрэннага боса, які ну, літаральна вось гэты чэл, то ну так. Ось, і моя праблема, я разумею, чым моя праблема з серыялам у самых першых серыях, потому што самы першы эпізод 80% часу у кадры толькі вось гэты босс, у якім уся моя праблема. А тыпу так, это літаральна я бы можа, калі б не ведаў, што далей будзе лепей, то далей бы не глядзеў. Ось, а так вельмі прыемна. Далей ўсё лепей. Так, пачуваем. Нам спатрэбіцца прыкладна 8-9 гадзін. Усё роўна да раніцы мы нікуды не пойдзем. І лепей яшчэ, каб трошачкі цалкам пачнуўшым падняліся перад ночы. Алера. Што мы можам уначы парабіць? Давайте паглядзім у нас з адзеннем, што. У нас есть вось гэтая шапка, якую можна адрамантаваць. Нам не дадуць гэта зрабіць у цемры, я зразумеў. Мы можам ношаныя пальчаткі гэтыя, ўсё роўна няма чаго рабіць, таму разбярем іх. Ці гляджу я новага доктара? Не. Я спыніўся дзесьці дзяўчына доктара і Джоуі Такер, мне падаецца, актрыса. Я дзесьці ў сярэдзіне яе, ну там першы сезон з ёй, по-моему, паглядзеў, і астатнія не глядзеў, я не веду, колькі іх выйшла, можа 2, можа 3. Па адно ў мяне не было часу, таму я не выглядзела. Па-другое, мне вельмі падабаецца актрыса, якая, ну, увогуле, цалкам я скажу, што, ну, яна мне дакладна падабаецца. Я не ўпэўнены ў развіцці персонажаў, якія з ёй яе кампаньёны. Яны, ну, не тое, каб пры тым, той, што глядзеў, яны не вельмі развіваліся, а ім патрэбна развіццё, каб яны былі больш цікавымі, канкрэтна персонажы. І гісторыі, калі бярэцца цікавы перыяд, альбо калі ось, ну, узяць некаторыя серыі, цікавая ідэя серыі, сама ідэя, але нешта быццам бы не працуе сюжэтна серыя. Я не ведаю, мне трэба пасядзець пааналізаваць гэтыя серыі, каб зразумець, што не так для мяне з імі. Вось. То бок для мяне мне такое адчуванне, што папярэдняга доктара дзяўчыну літаральна слілі. Ну, па тыпу крутую актрысу, якая афігенна, на мой погляд, падыходзіць пад ролю доктара, як яна сябе паводзіць у кадры, і яна, ну, такой доктар для мяне. І вось яе просто слілі, не ведаю, альбо дрэннымі кампаньёнамі, альбо дрэнным сцэнаром серый. Я не ўпэўнены, я не магу гэта сфармуляваць, што мне не спадабалася. Вось. Таму хто глядзіць, можете падзяліцца сваімі каментарамі, бо я, можа, сваё тады меркаванне змагу неяк асазнаць таксама. Так, гэта значна слабей, чым тое, што ў нас ёсць, і яно не заменіць нам вятроўку. Вятроўку ўвогуле нельга заманіць. Так, я на Капальдзе спынілася, а ў выходы нешта ўзяла і паглядзела выпуск на апошняе раство, мо і буду новага глядзець. Добра. Там же Тенант часова на раство, ну, па тыпу на эпізоды бонусныя прыходзіў, ну, па тыпу на некалькі эпізодаў. Вось, ты пра гэта? Ну,
Пра гэта эпізоды бонусныя альбо новы. Так, абутак. У нас есть час уначы, пакуль мы сядзім. Разбярем вось гэтую камізэльку пухавік, бо мы не можам прануць яе на вонкавы слой, на жаль. Калі новы. Я бачыў яго літаральна пару кадраў, але я лічу, мне настолькі ёсць жаданне ўсё ж таки можа ёсць жаданне вось такога для паўнавартасці, ёсць жаданне даглядзець ужо і дзяўчыну. Хлопец з секс-адукацыі, на жаль, я не глядзеў. Калі глядзець серыялы, калі мяне ледзь хапае на стрымы. Ну, гэта ж парозна, гэта ж рознае. Увогуле. Так, там на надвор'е толькі горш становіцца. Так, я, на жаль, секс-адукацыю не глядзеў, таму мне як, ну, мне просто, ну, чувак, чел, ён выглядае, як гэта? Ён выглядае як доктар, скажем так. Ён паводзіць сябе як доктар у кадры. Ну, і тое, што я літаральна пару сцэнаў глядзеў, на трэйлеры, не трэйлеры, там нешта выразана было пару разоў. Там ён выглядае як доктар, і гэта добра, таму што доктар бывае вельмі розным. Я глядзеў нават, каб разумелі, я глядзеў, хто не ведае, доктар хто, і хто не глядзіць, каб для вас было таксама паразуменне, што аб чым гаворка. Яны, карацей, гэта серыял, які ідзе дзесьці 67-го года. З перапынкамі ён ідзе, там быў перапынак дзесьці на год 10 амаль, але ўсё роўна ён па тыпу вельмі стары серыял, які выходзіць у Брытаніі, распавядае пра падарожжа іншапланецяніна. Ось, і першыя эпізоды я глядзеў нават самыя старыя эпізоды доктара Хто амаль немагчыма знайсці, таму што тады плёнка каштавала да халеры. І на яе звычайна перазапісвалі, то бок калі шоу выходзіць, яны не трымалі запісы шоу, таму што трэба перавыкарыстаць плёнку. Вось, альбо яе трымаць проста разам. Вось, і я што я раблю? Ну, што я рабіў? Я глядзеў нават у гэтага класічнага доктара амаль да 4-го. Старыя эпізоды, яшчэ чорна-белыя. Доўгі шалік, як у 3-го. Мне падаецца, у 3-го гэта было, я зараз магу блытаць, альбо у 3-го, у 4-го. Адзін з самых знакамітых дактароў. Некаторыя старыя, мне 4-й падабаецца. Старыя, я скажу, яны... Там ёсць ачмурэнныя моманты. Шалік у 4-го. Ага, окей. Ось. Там ёсць ачмурэнныя моманты. Проста ачмурэнныя, каб вы разумелі, з-за таго, што плёнка вельмі дарагая, яны не было такога, што яны шмат выкарыстоўвалі кадры. Ну, то бок, адзін эпізод, ось як знялі, так знялі. То бок, гэта такі чысты імпров, часамі не па сцэнару ідзе, бачна, як акторы імправізуюць проста ў кадры, гэта ачмурэнна назіраць, калі актор працуе на максімум, ведаеце, калі ён ведае, што яго не будзе другой спробы. Гэта чысты тэатр у некаторым сэнсе. Там ёсць эпізод, у якім яны, мне падаецца, гэта першая сустрэча, там, не ўзгадаю дакладна эпізод, мне падаецца, гэта першая сустрэча з Дарыкамі, яшчэ самы першы доктар. І акторы, я, не магу паспаць нармальна. Акторы прабіраюцца праз цемру, праз пячоры да нейкай базы, мне падаецца, я не памятаю дакладна момант. І сэнс у чым? Яны падыходзяць да абрыву і глядзяць уніз. Яны глядзяць уніз, і там чуйна, як цячэ вада. Яны разумеюць, што ў іх няма ніякага выбару. Ім прыйдзецца пайсці ўздоўж камянёў па самому абвалу. Увесь гэты час вам ніколі не паказваецца абрыў, таму што бюджэту на абрыў няма. Там літаральна з паралона зроблены фон, вось гэта каменная сцяна. І вось яны робяць выгляд, што яны на абрывы на гэтай сцяне чапляюцца за края гэтага паралонавай сцяны чорна-белай. Ось. І вось яны спрабуюць, там перабіраюцца. І актрыса, яна з-за таго, што сваю увагу выкарыстоўвае, каб чапляцца за гэтую сцяну, каб гэта выглядала рэальна, яна зрывае кусок паралона, і там бачна белы паралон на чорным, а то яно чорна-белае, там вельмі бачна, што ён беленькі. І вось, карацей, яна адрывае, і што вы думаеце? Чалавек, другі актор, который ішоў мужчына за ёй, па тыпу таксама лез, бярэ, хапае яе за руку і лакцём закрывае гэту белую пляму.
І па тыпу трымайся, не падай. І карацей, вось драматычны момант. Але насамрэч ён абсалютна зроблены проста вось у кадры ў гэты момант, таму што літаральна я надарвала просто кавалак гэтай паралонавай сцяны. Ось. І актор просто на імправізацыі і робіць, і гэта ў кадры. А яна напужана, таму што, яна напужана, яна глядзіць на гэты кавалак, які там уніз упаў. Яна глядзіць на хлопца, яна разумее, што адбываецца, яна працягвае яму падыгрываць, яны напружана, гэта яшчэ дадае кадру ачмурэнасці. Каб вы разумелі, наколькі крутыя першыя эпізоды, часамі яны іх вельмі цяжка глядзець. Ось, крутая рэч. Паедзем чупсікам. Вітаю. Вітаю, хапірушка. Вітаю да нашай суполкі. Мы хаваемся зараз у цемры і чакаем раніцы. Мне здаецца, доктор Кто вельмі паўплываў на англійскія серыялы. Мне падаецца, ён нашмат на што паўплываў. Мне падаецца, што ён паўплываў на ўсю фантастыку, на кнігі і фільмы, на ўсё. Таму што ён літаральна, ведаеце, гэта той серыял, некаторыя мастацкія творы ёсць такія, якія крадуць адусюль. І потым усе крадуць адтуль. Ну, па тыпу, усе бяруць, яны спачатку сцягнулі ўсё, што маглі, толькі з розных кніг, ідэй і рознага, яны сцяглі ў адным месцы, а потым усе паглядзелі яго і такія па тыпу расцягнуць у розныя часціны і пераапрацаваць, і гэта зноў новае кола пачынаецца. Вельмі крутая штука в гэтым сэнсе. Дзіўныя рэчы адбываюцца. Пачакаем яшчэ, просто будзем чакаць. У нас па адпачынку ўсё добра. Просто чакаем прыкладна 3 гадзіны. Я з ангельскіх серыялаў глядзеў толькі Дживус і Вустер, Блэкадер ды Пуаро Агаты Крысці. І ўсё чакаю, калі Пуаро пачнуць перакладаць на мову ўжо. Няма лепш шляха, каб паглядзець нешта на мове, каб самому перагучыць. Так. Ці мае сэнс яшчэ паспаць? Давайте паспім яшчэ 2 гадзінкі. Вось мы прачнуліся. Мы выжылі 2 дні 15 гадзін. Неблага. Ужо штосьці. Это павінна быць раніца, але ўсё роўна цёмна, як... Я падняў. Падняў? Падняў. Так, добра, можна выходзіць. План далей. Мы ідзем ад прычэпа і паспрабуем па дарозе выбрацца да Свірана. У нас ёсць павагі, што ў нас? 23 кілаграмы. Не, мы, ведаеце, мы пойдзем да гэтага. У нас ежы не хопіць. У нас ежы не хапае. Нам трэба ісці ў Свіран. Это мы і зробім. Я глядзеў Пуаро і Агату Крысці, але гэта ўжо было даволі даўно. Ну, як літаральна, калі іх па тэлевізору паказвалі. А вось тады я іх і глядзеў. Вельмі падабалася. Быў супер любіў дэтэктывы. Просто капец. Так. Оп. Я разумею, так. Заўсёды лепей, скажем так, у арыгінала ёсць свой шарм, потому что гэта арыгінал. Это той, як ён, скажем так, быў прыдуманы, як ён быў заснаваны, як ён прадугледжваўся. Таму некаторыя рэчы можна загубіць пры перакладзе, але зручнасць перакладу цяжка пераацаніць. Наколькі ён дапамагае сутыкнуцца з тым, што ты звычайна просто не можаш ацаніць. Ось. Бо у мяне быў момант, калі я такой, не, толькі арыгіналы. Ну, па тыпу, такое, што ніяк па-іншаму, бо ўсё херня, толькі арыгінал, а можа быць шасцяныя рукавіцы у добрым стане. Это просто мой дзень нараджэння. Выходзім. Так, шасцяныя рукавіцы давайте паглядзім, адразу апранем. А у нас ёсць ношаныя. Это трошки промоклыя. Ну, добра.
З іх можна яшчэ тканіны атрымаць. Капздец, якая тэмпература просто нас з'ядае. Калі вы про сериал 89-го года, у якім транссезон, то так, это дело озвучка першы сезон на Баравіку, падаецца, было. Няблага. Так, мы замерзнем зараз к хренам, калі не дойдзем до Свірана. Там хутчэй распалім агонь. І гэта будзе наш план пакуль што. Што самае жорсткае, каб я не ведаў мапы, то я бы ўжо просто скончыўся. Каб я не ведаў вось этой лакацыі з-за таго, што мы праходзілі іх у яе ў эпізодах, гэта было бы ўсё. Канец. Я бы просто не знайшоў нічога тут. У гэтым ёсць свой дадатковы шарм, зноў жа, ты не ведаеш, што за вуглом кожны раз. Я абяцаю памерці, ну, я шмат чаго абяцаю. Напрыклад, эсэ па ахрону трыгеру. Так, ваўкоў не бачна. Ось. Вяртаючыся да запісаў і гуку. О, блін, а як мне спусціцца тут? Вяртаючыся... Блін, давайте я паспробую просто саскачыць тут. Наконт Ютуба. Я паспрабаваў... Не ведаю, мне падаецца, не распавядаў яшчэ. Я паспрабаваў запісаць нават шортс проста. Я вызначыў, што ў мяне з гукам ёсць праблемы. Я не здаволен тым, як з гукам у мяне. Таму ёсць ідэя яшчэ трошачкі, ну, скажем так, праблема ў пакоі. Таму што зараз, нават калі вы мяне чуеце, гэта яшчэ нармальная якасць для стрыма, няблага, але гэтага недастаткова для запіса відоса. І я вельмі незадаволены гукам, які я чую для відоса. Таму, блін, можа, я прыдумваю сам сабе праблему, але вельмі хочацца зрабіць лепей. І ёсць выхад просты, па тыпу проста накінуць нешта зверху, каб гук. О, кейс. Але ж гэта не будзе дапамагаць у стрыме, напрыклад, таму што калі ёсць магчымасць палепшыць гук, чаму бы адразу не палепшыць яго ў стрымах таксама. Ну, вось, ёсць ідэя накласці, ну, панелі нейкія на сцены, каб трошачкі гук меншых было вось такое. Бронекамізэльку ў турме, а я яе не знайшоў. Ось і ўсё. Канец гісторыі. Цевикадер. Рабочие початки я не хочу тут остаются. Уголь я уже забрал? Не, не забрал. Уголь мы уже собрали. Мне подается так. Давайте распалим огонь. Либо я начну в машине согреваться. В машине я не согреваю. Не согреюсь. Давайте. Уголь отсюда возьмем. О, не-не-не. На во что? Холера. Ну, хоть замалевали. И то неблаго. Бочка для огню. Тут мы выкористаем палево, може. Шкода его. Вельми шкода. Давайте. Распалим с тем, что есть. Окей, заливать котиной поустю. Амаль, прикладно так. Есть рушничок, на яким коты ляжать шмат, и вось ён будзе моей зокай заряться. Для видоса нормально, але ты сидишь как идиот под этим рушником. Увесь час такое себе. Так, яловые дровы, кедровые дровы. Давайте дровы. Ось это яловые. Ось на 2 гадзіны этого будет. И мы яшчэ з гэтага сагрэемся, так? Мы можем разместить тут бляшанки пагрэць. Зрабіць мы отсюда амаль нічога не можем. Ну, давайте бляшанки пагатуем. Ось гэтая дрэнная якасці. Яшчэ якая штука. Дык вось, з шорцам пакуль атрымалася ніяк. Я это просто цягнуў, бо я часу не знахажу, і яшчэ мне замінае тое, што ў мяне не атрымліваецца адразу, і хоць неяк. Стрымом трохі прасцей атрымалася. Стрым узяў ды запусціў. І далей уже як будзе, дык будзе. А з гукам гэта па тыпу ты яшчэ перажываеш некалькі этапаў прыняцця таго, як у цябе атрымліваецца. То бок, тое, што адбываецца зараз, яно ў моманце, і ніякай праблемы ў мяне чамусьці. Ведаеце, як праблема белага ліста, не ведаю.
І ось якраз таки упираецца ўсё ў мою недосведчанасць. Так, адразу з'едзем. Яшчэ і сагрэемся да гэтага. Трохі цеплыні. Але ж недастаткова. Давайте яшчэ. Яшчэ одну бляшанку. О, я только взял, я ее не съел, блин. Такой, а где анимация? Ну, не анимация, это процесс. Где она? Ежа. Ось она. Такой горячая. Ёсть. Але у нас скончивается ежа. Зусім. Адзенне. Ось, яшчэ цяплей будзе. Чаму мы не саграваемся? Гэта недастаткова. Колькі градусаў? Мінус 5 яшчэ па адчуваннях. Вугаль. Нам трэба больш градусаў. Кедравыя дровы. Цеплааддачы не хапаем. Вось, пачалі сагравацца. Ось так мы саграемся. Толькі я да халеры на гэта страціў паліва. Трэба было драўніну закідваць, ідыёт. Ну нічога, што ёсць. Так, саграемся, возьмем факел. Што у нас па часу? Яшчэ нават не поўдзень. Што можна прыдумаць? Тут быў мост недалёка. Было бы неблага яго праверыць. Бо там было дагэтуль, там быў завал з машын. Можам агледзець гэты мост з машынамі. Пасля гэтага можа, блин, ну, ежа у нас не дадалося. Халера, нам няма сэнсу вяртацца на базу. Бо ежа у нас становіцца толькі менш-менш, чым больш мы агледжваем тэрыторыю. Каб мы маглі накапіць нешта, можна было б яшчэ паразмаўляць. На жаль, няма такой опцыі па тыпу пачакаць да моманта, калі мы сагрэемся. Толькі у нас вады. Вады 2 літры. Не халера вада ўходзіць. Мне падаецца, она так не ўходзіла хутка ў эпізодах. Так. І яшчэ вода. Чакаем да гатоўнасці і да закіпання. Добра. Хоць літра вады ёсць. Сагрэліся і прыйшлі. Няма чаго тут чакаць. О, халяра, там воўкі. Мне падаецца, яшчэ і гэтыя зграя ваўкоў. Што рабіць? Тут я магу падняцца дзесьці. О, даецца трус. Вітаю. 2 нават. І пастку я не зраблю просто так, потому что мы просто не умеем их робить. Правильно? Обмотки для рук, факел. Все гэта херня. Пастка. Что патрэбна? Варштат і высушаная вантроба, якіх у мяне, каб здабыць, мне трэба забіць жывую істоту. Аллера. Може я там праз снег паднімуся. Нас дзіду з зайцаў. Зайцы, выстраиваетеся. Мы зараз будем дзіду з вас рабіць. Чаго ўсё гэта хаця развалена нічога не будзе. Але ўсё роўна глядзім. Драўніна. О, тэрмабялізна. Вау! Дакладна мой дзень нараджэння. Трэба дайсці да больш простых лакацый. Згодныя. О, бляха. Ведаеце, што я перадумаў аглядаць мост?
Халяра, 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 халяра. Есть вариант збегчы ад іх? Не вариант. Трошки напужав одного волка в усіх. Холера вас. Холера вас. Чепитесь, отчепитесь, отчепитесь. До турмы. Просто рашим. Фальшфейр вельмі хутка скончыцца. Холера, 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 холера. О, не-не-не, фальшфейр скончивается. Не-не, хоть машина якая. Ау! Хоть в машине запираться. Блин. Еще одна зграя. Кабзда. Кабзда, кабзда, кабзда. Что робить, что робить, что робить? Так, им не падабаецца, трошки не падабаецца гэты фальшфейер. Але мне падаецца, гэта іх не спыніць. Ага. Вы не перадумалі там, ваўкі? Трэба адпачнуць. Які варыянт, што мы зможам... Якая верагоднасць, што мы зможам дабегчы? Відаць, у іх паразітаў. Так. Бялізна. Штосьці цяплей ужо. Мы атрымліваем бонус цяпла 8,3. Не той, каб шмат. Уф. Ну, на выход. Погнали. Энергии, спадзяюся, хопіць, нам трэба дабегчы до турмы. Схаваемся там. На перагонкі з гэтым ваўком. Воўк, пачакай. Твои сябры за мною. Холера. Чапіся. Чапіся, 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 няма энергії ніякай. Кабзда, кабзда, кабзда. Колькі вас. Здоров'я амаль ніколькі. Няма чым акудзіць. Зусім. Не-не-не, яшчэ одно пашкоджанне нашаму здароўю і мы памерлі. Мы нават ад гэтага можам памерці. Кабзда. Ежа няма. Што рабіць? Мы дрэнна сябе адчуваем. Что у нас по одению? Оденье. Яшчэ в горш стане, чым было. Ну давайте хоть адрамантуем, што зможам. Чакаем. Адначасова сагрэемся. Часткова. Так. Бялізна. Калі мы зараз просто мізінец аб тумбачку ударым і ўсё, і каб здаваць, гэта момант нам канец.
Заплечник 25 килограммов. А что мы такое там носим? Я чую головну ломку. Так. Можем яшчэ сабе дазволіць. Працягваем рамантаваць, бо ўсё роўна рабіць няма чаго. Трэба сагрэцца і адпачыць. І спадзявацца, што яны сойдуць, таму што ніяк па-іншаму мы не выйдзем. Адзіну разбіраць. Кінем іх просто на зямлю. Так. Гэтыя рукавічкі нашыя. Давайте пакладзем сюды. Запасныя будуць. О. Отдай шкарпеты. Моя шкарпета. Так. Что у нас? Який план? Ежи няма, так? Я ніякую ежу тут не пакідаў. У нас з ежай ёсць бляшанка сардзін, рагоз і некалькі энергетычных батончыкаў. На гэтым скончваецца наша ежа. Ёсць паліва затое. Адзінае, што я можа прывалок са свайго паходу. Ліхтарык можа адпачываць тут. Сэнсу ад яго ніякага. Пачфэйры нас яшчэ выратуюць. Балончык з фарбай 100% кінем тут. Цівікадзёр няхай будзе з намі. Практычная парада для збройнікаў. Не будзем зараз чытаць, гэта нам ніяк не дапаможа. Вуда тут застаецца. Калі спіш, ХП рэгенецца хутчэй. Добра. Так і зробім, але спачатку трэба рэвізію невялічкую зрабіць. Так, драўніну мы адправім па большасці сюды. Вуглю у нас хапае і палак таксама, таму сухі лады, рагоз. Давайте дровы яшчэ закінем туды. Будзем карыстацца вуглем больш. Гэта у нас ужо лепей па ваге. Запалкі столькі нам не патрэбна з сабою. Я дам кардонныя па большасці сваёй. Вось гэта яшчэ таксама. Так, медыкаменты, антысептык. Нам столькі не патрэбна яго. Энергетычны напой. Трэба было яго піць, калі бег ад ваўкоў. Ну добра, што ёсць, то ёсць. Ну і так, вось на ежа пачынаецца рыштунак. Выбачаюся. Паліва для ліхтара. Это фігня, у нас няма ліхтара, але ж... Можа паліва для ліхтара пакуль тут і пакінуць? Бо яно не дапаможа нам. Дзякуй вялікі Рагана. Так, астатняя шпшына. Няхай будзе з намі, толькі мне падаецца, з яе можна прыгатаваць гарбатку. Нешта такое было. Ці легальна будзе называць цвікадзёр фомкай? Магчыма, я не ведаю. Так, то у нас ёсць яшчэ. Тканіна, газета. Ну і халера з імі ўсім. Ведаеце, што вам трэба проста легчы на зямлю адпачываць. Тут все приемненько. Ну, спать. При великом желании можно было бы и на земле спать. Так. Починок. Ну, полностью идем на максимум по сну. Нам треба очунять трошки. Дякую велике Метеогорий. Так. Вода. Энергию мы уже полны. Здоровье крыху лепей. Это уже неблаго. Ежа у нас по крыху скончивается. Съедаем. Блин, яны воды еще дают. Сардины вышли. Энергетичный батончик так само зараз сойдя. О, вы не галадалі ўжо 72 гадзіны. Дзякуючы гэтаму у вас досыць сіл, каб несці дадатковы груз. Вы гатовы да любых выпрабаванняў. Стан вашага здароўя палепшыўся. Гэта добра, я скажу. Але не ратуе нас ад таго кабздзіца, які ў нас зараз адбываецца.
Там звонку две зграі, якія мы каб абысці нават. Каб я ведаў, куды шляхі вядуць. Бо мой арыгінальны план быў па гэтай дарозе, па якой я толькі што прыбег. На ўвесь просто на ўсёй маёй хуткасці і страціў 2 фальшфеера з 3, якія ў мяне толькі былі. Там знаходзяцца две зграі, якія не даюць мне прайсці на поўдзень праз мост. Альтэрнатыўны наш шлях. Мы бачылі пераход праз пячору дзесьці вось тут, але для таго, каб прайсці праз пячору, нам лепей мець нейкі сродак святла. Запалкамі мы таксама там пройдзем, і чаму бы не, просто што не тое, каб бяспечна. Зноў жа глядзім. У нас ёсць 2 фальшфеера. Ну і ў прынцыпе ўсё. Канец. 2 фальшфеера ёсць. Ежы амаль ніколькі, вады яшчэ 2,5 літры. А па медыкаментах у нас яшчэ плюс-мінус. Бляшаначкі ёсць, каб ваду пагрэць. У прынцыпе, на гэтым усё. Вага. Адзінае, што мы атрымалі ў падарожжы гэтым добрае, гэта мы страчвалі ежу, але мы атрымоўвалі адзенне. Вось. І з адзеннем у нас ужо лепей трошкі. Мы дзесьці прыкладна 13 градусаў. Яны не знікаюць, я просто не ведаю. Могуць знікнуць. Іх дагэтуль не было. Ну, то бок яны з'явіліся, гэта значыць, што яны могуць і пакінуць камень гэта такое. Чакайце-ка, я сабраў спальны мяшок. Сярэдзіна ночы. Як мы пратрымаемся звонку ў сярэдзіну ночы? Какой там дворе это? Запалачка, будь ласка, дапамагі мне. Так, я зразумеў, што праз грае. Яны могуць знікнуць, бо яны ж неяк там з'явіліся, правильно? Воу, нам нават не супер холодна. Цёплая ноч. Нам пашанцавала. Мы можам, у прынцыпе, праз ноч прайсці. Спадзяюся, воўкі спаць пайшлі. Это ж так працуе? Энергетык таксама ежа. Ён ідзе ў медыкаментах? Ну так, ён дае трошкі гэтага калорый. Зусім трошкі, але мне можа спатрэбіцца для маіх пабегаў ад ваўкоў. Так. Па-першае жа, як толькі заўважаем ваўка, бежым назад. Альбо чуем ваўка, насамрэч. Дык запалок у нас да халеры. Запалки можна зараз жечь, пакуль ёсць магчымасць. Лепей спаліць зараз запалку, чым памерці. Галоўны скарб, дзе? 3 раза кукалі мне патрэбна будзе гаварыць. Так. Так, ваўкоў не бачна. Ваўкоў не бачна, не чуйна. Давайте паспрабуем дайсці да моста. Калі пашанцуе, то мы пераберемся ў новую лакацыю. Можа нам будзе лепей ад гэтага. Там паказваецца, што... Ну, тады мы бачылі кірунак Мілтон. Мілтон гэта горад. Это значыць, што там цэлая серыя будынкаў, у якіх мы можам знайсці шмат адзення. Магчыма. Альбо ежы. Турма просто капец не падыходзячая да гэтага. Нам вельмі пашанцавала з начным надвор'ем. Мінус ночы толькі той, што ні халеры не бачна. Мы зараз можам набегчы на ваўка нейкага і ўсё. Адзінае, што ў нас ёсць фальшфеера 2. Бок усё не тое, каб зусім дрэнна. А што такога карыснага ад запалак? Ну, я просто у думках такі... Ну, яны ж ўсё ж такі расходнік літаральна.
Мне патрэбна яны дапамагаюць распальваць агонь даволі проста. Калі яны скончацца зусім на мапе, на ўсёй мапе, то яны стануць не ну, патрэбнымі. Гэта зразумела, але ёсць крэсіва і вось такое ўсё. Ой, зноў жа, гэта нармальна, калі ты выжываеш там па тыпу 70 дзён. А ў мяне разлік хоць да заўтра працягнуць. Это ўжо пазітыўна. Так. Не ўпэўнены, дзе да моста ісці. Гэта дакладна не да моста. Да хутчэй за ўсё за гэту машыну далей. Вода, тканіна. Ну, ужо штосьці. Ёсць просто такі момант яшчэ, ну, які, не ведаю, можа у мяне такая праблема асноўная. Можна распальваць вогнішча толькі запалкамі і фаерамі. Так у меня запалак прыкладна нешта там 60. Я нават частку скінуў у шафу. То бок, ну, не тое, каб усё дарэмна. Фэйр. Гэта цудоўна. Ну, і тут у нас нічога няма. Ну, лупа толькі днём працуе. Запалкі пакуль што расходнік. І я які момант хацеў... Блин, які бок ісці-то? Я зараз не заблукаў, не? Не пытайце... А, не, я назад іду. Дык вось. Што... Калі я не бачу, ну, то бок у цемры, ёсць... Ну, гэта зараз не самы ўдалы прыклад, бо тут мне літаральна было патрэбна пабачыць дзверы, бо я не ведаў, дзе я знаходжуся ў пакоі. А зараз кожная хвіліна гэта дадатковы шлях мне, ну, не памерці ад таго, што ежа скончылася, бо ежа скончваецца капзда. Так, мост завалены ўсё роўна. Гэта не прыкалдэс столькі эпізодаў. Вось. Калі гэта актуальна, напрыклад, зараз, калі нешта пад маімі нагамі, і я гэта не заўважыў, гэта можа быць тое, што мне патрэбна. Нейкі рэсурс, якога я не заўважыў. І вось яшчэ запалкі ёсць. Лепей мне заўважыць гэты прадмет і падабраць яго, чым уйсці і думаць, што я сабраў усё. Мне падалося самым аптымальнай гэта крэсіва па тыпу, ну, амаль бясконцая рэч, я так разумею. Ось зараз, напрыклад, нам бы добра было бы запалкі і агледзець, таму што тканіна можа быць рэч, якая можа выратаваць нам жыццё, якую мы можам не заўважыць з таго, што проста ніхай не бачна. О, напрыклад, рэвальвер. Дзякуй, вялікі труп. Чаму я... Ён пусты апынуўся. Так, ёсць рэвальвер у нас. У нас ёсць патроны у гэтым самым... у турме. Я збіраўся ўжо сыходзіць з лакацыі. Ну, добра. Халера з ім. Патроны рэвальверы. Гэта літаральна аднаго воўка. Альбо на пару ваўкоў, але раздзечваць, што яны памруць дзесьці па-за кадрам, дзе я не буду бачыць. Ваўкі ўсё ж такі ежа. Так. Ну, зараз два варыянты. Там была старожка. Вось тут. Адпо як радыёвышка. Давайте да яе сходзім. Дзесьці тут. Спадзяюся, не сустрэнем зноў ваўкоў. Дзе яна? Альбо яна толькі ў гісторыі. Вось лінія электрычнасці ідзе. Мне падаецца, яна павінна ісці праз той пункт. Не. Не можа быць. Няўжо яна толькі ў гісторыі? Альбо вось там. Не павінна быць. Не настолькі высока. Так, не, ўсё правильно іду,
Вось там забор ёсць, плот. І вось за ім там будынак дзесьці знаходзіўся. Мы ведаем гэта з таго, што мы праходзілі эпізод, і мы літаральна па гэтай мапе хадзілі шмат разоў. Не тое, каб я даследаваў усю мапу ў гэтай эпізоду, але хоць трошачкі ведаў пра месца асноўнае у мяне ёсць. Няма нічога. Нема таксама. Ну добра. Тут мы можам сабе зрабіць яшчэ адну базу часовую, як мінімум. Увогуле, калі параўноўваць з трумой, гэтае месца значна лепей. З мінусаў, што тут, мне падаецца, няма ніякай групкі. А не, ёсць. Там можна распаліць збонку, мне падаецца. І тут варштат ёсць. Гэта увогуле аптымальная база. Это ўсё, што тут было, так? Бляшанка, ну хоць што. Трошкі ежы, хоць трошкі ежы. А пакуль унутр не пойдзем, бо літаральна мы там ні халеры не ўбачым, бо цёмна. Пойдзем зараз уверх. Паглядзім, што ў нас тут. Запалак не заўсёды шмат. Так, мне пашанцавала зараз. Так, 100 з паперы халера з ім. Ну і ўсё. Давайте возьму гэта 100 з паперы, панараблю сабе запалак. Бо запалкі сыходзяць зараз хутенька. Я не жадаю паліва выкарыстоўваць, каб... Не жадаю выкарыстоўваць паліва, каб распаліць агонь. Паддоннай без сякеры не разбіць. З іх шмат дрэва можа быць, але сякера мне яшчэ... Марскі фальшфейр, які я цудоўным чынам неяк заўважыў. Ну добра. Я спадзяюся... ну вось, я саграваюся. Тут нават ложак быў, мне падаецца, так? О, не. Фальшфейры. Вось он ложак. Ежа, шмат ежы. Да халі... ну гэта... Цудоўна. Это нас выратавала зараз. Яшчэ... Можа... Не, я запалкамі пакуль буду... глядзець. Глядзець кожны вугал. Тут хутчэй за ўсё нічога такога не будзе. Вось это шафкі. Шафа. Ласка. Тут што-небудзь. Ні халеры. Наше выжыванне трымаецца на нейкай херне, на проста шансы. Калі мы знойдзем нейкую сякеру, сякера ўвогуле ультыматыўная рэч, на мой погляд. Ну добра, мне падаецца, мы аглядзелі ўсё. Нават атрымалі ежу, можна ісці ў ложак. Я не бачу ложка, вось. 6 за 1 паспім. А у нас сёння... Пачакайце-ка, я зараз не сачыў за гадзіннікам. Няўжо я проста прашчоўкаў перамогу. Халера! Не было. Так. Вы бачыце, з-за таго, што затрымаўся стрым, у нас не было адзначана, і я... не запушчана была аўтаматычны таймер. Вы бачыце, сёння нешта ўсё не па плану.
Насамрэч, я зараз тады ўзнагарода, давайте я... Уже позна. Я уже зафіксаваў Гаррі Поттер на першым месцы. Вельмі выбачаюся, гэта мой касяк. Так, зараз я давайте ўзнагародкі пакуль стрымаю, каб я раптоўна не выключыў вам, ну, так, я магу адразу ўсё. Група. Ось. Выключыў усе ўзнагароды. Вось. Так. Як показала практика, можна ўжываць голым, не выкарыстоўваючы запалкамі зброі, есці толькі тое, што знойдзеш пад нагамі, але гэта трэба добра ведаць механікі гульні. Ну так, я памятаю, што я ў асноўным так і выжываў, але ж зноў жа, гэта па тыпу самае эфектыўнае было з таго, што рэчаў, калі дастаткова іх знаходзіш, то можна выжываць. І ўсё роўна трэба рабіць базы. І ў доўгую патрэбна ўсё роўна. Так, я Гаррі Поттера назначаю. У Гаррі Поттера 22100, ён на першым месцы. Літаральна па-за ім знаходзіцца Among the Sleep 20400. І ўжо далей знаходзіцца Silent Sky з 17800. Я зараз Гаррі Поттеру ставлю 0. Ставлю яго ў самы низ. Заўтра мы будзем у яго гуляць. Давайте-ка я паспрабую, калі ў мяне атрымаецца. Бо я рыхтаваў, але толькі часткова падрыхтаваў. Ці я знайду... Так. Давай-ка YouTube. І шукаем Гаррі Поттер. And Stone. PS1 трейлер. Мне падаецца, я бачу, там нейкая... Вось. Там запіс ад нейкіх... Гаррі Поттер датабейс. Народ перавыклаў нават гэты трейлер. Кабзда. Давайте-ка я зараз. Атрымаецца ці не атрымаецца яго паказаць, давай. Першую частку, але камп'ютарную версію ПК, і вось толькі ў яе
Таму я не ведаю, а я бачыў, як мой сябар гуляе у самы канец, мне падаецца, ўжо першай вось гэтай PS1 версіі, бо мне PlayStation не было, амаль да 4-й версіі PlayStation у мяне не было PlayStation. А вось. Дык вось, гэта літаральна розныя гульні, яны не падобныя зусім адна на другую. Гэта зусім не звязаныя рэчы. Яшчэ на графіке першай PlayStation. Я спадзяюся, я спадзяюся, што яна будзе выглядаць дакладна, як выглядае графіка PlayStation 1, бо ёсць меркаванне, што мой зараз эмулятор, ён будзе прыбіраць праблемы падліку PlayStation 1, а я жадаю пабачыць гэтыя плаваючыя вуглы, якія былі асабістасцю PlayStation 1. Для тых, хто ведае, тыя ведаюць. Гэта прыкалдэс. Вось, ты ўзненавідзеш завулак Дыяген, а там ён як асабістая лакацыя, бо у ПК-версіі ты пачынаеш са школы адразу. Ну, гэта пачатак. Завулкі ты нічога не робіш. Там літаральна першымі слайдамі паказваецца гэты завулак і ўсё, і потым забываецца нахрен. Так, ўсё яшчэ цёмна. Але так, ўсё яшчэ цёмна, просто цёмна, таму што мы выспаліся. Што у нас па ежы? Мы можам прыгатаваць сабе ежу. Шкада толькі разводзіць агонь дзеля гэтага. Зараз адаптуюць под PS1, каб такія вуглы былі. Там, мне падаецца, трэба эмулятор паглядзець, каб выключыць у ім магчымасць гэта выпраўлення гэтай праблемы. А я такі, зараз гэта ўжо не праблема, зараз гэта ўжо шарм. Мне патрэбна гэта, без гэтага сэнс страчваецца-то. Так, бляшанка супу, ялавічына. Давайте сардзіны. Гэты суп, просто ён можа нас сагрэць, калі яго прыгатаваць, але ён херня такая. Давайте просто з'ядзім. Гэты самы, там, мне падаецца, выйшаў нават у стыме. Для тых, хто бы сачыў за навінамі, можа ведаеце, можа не. Ёсць для PlayStation Bloodborne, і потом на гэты Bloodborne зрабілі просто ролик, які імітуе Bloodborne па тыпу графікі PlayStation 1. І гэта быў жарт. Толькі відосы, вось просто як ёсць. Але народу так спадабалася, што яны гэта, пайшла рэч, што людзям падабаецца, і вырашылі зрабіць яшчэ адзін відос з гонкамі у стылі Bloodborne, у стылі PlayStation 1. І зараз, мне падаецца, я бачыў у стыме, можа пару дзён таму, можа я бачыў трэйлер нейкі, калі яна ўсё ж такі выйшла, і ёсць такая гульня, якая яна не Bloodborne, таму што інакш па правах іх бы з'елі, але гэта літаральна гонкі у PS1 графіке у стылі вось віктарыянскага часу, вось такой графікай. Жарт выйшаў з-пад кантролю, так, абсалютна проста адбітая рэч. Кайфуй, падабаецца. Так, трэба папіць. Звонку, мне падаецца, завіруха. Давайте выйдзем на вуліцу і паглядзім, якія ў нас шансы ў веры. Вельмі холодна нам. Нам вельмі пашанцавала, што было цёпла уначы. З такім дворам мы замаляваць тэрыторыю то не зможам. Варштат её. На варштаце, ці можам мы хоць нешта зрабіць? Спальны мяшок, мядзвежае футра нават і не блізка, лук, высушаная вантроба і сухі малады клён, калі мы клён знойдзем. Нават без шансаў. Боты. Скура. Мы пакуль сабе не можам дазваліць. Праблема ў любой скараной рэчы, гэта тое, што мы нават калі вось воўчая футра, напрыклад. 4 высушаныя скуры воўка. Нам трэба забіць 4 ваўкоў. Нам трэба 4 высушаныя вантробы. Гэта час. І потым яго рабіць гэтая футра 50 гадзін. Увесь гэты час нам патрэбна ежа. Мы не можам дазволіць сабе, стаяць проста на месцы і рыхтаваць гэта. Нам трэба заўсёды перасоўвацца. Ноччу не замалюеш. Добра. Тады без варыянтаў. І холодна. Я развім. Адпачываем. Нельга, мы не стаміліся.
50 гэта ножом. Ну я тады придурок. Так, давайте поспим яшчэ 2 гадзіны. Солнце, мне подается, только вышло. Мы помром пока зробим. А ці есть у мяне выбор, напрыклад, медвежье футра і цякеры, якой няма. Самаробным ножом 39 гадзін. Ага, то бок самаробным ножом прасцей, чым паляўнічым ножом. Гэта дзіўна. Альбо просто з-за таго, што ў мяне няма іх, таму мне такія варыянты паказваюцца. Ну дзіўна, 39 гадзін, гэта ўсё роўна да халеры. Нам жа, ну, трэба паесці ўсё гэта, ну, увесь час гатавання. Так, якія нашы варыянты? Давайте замалюем мясцовасць. Вугольчык апошні. Яна хоць неяк. З бочкі возьмем яшчэ вугольчыкаў. Якія нашы варыянты? Блин, мы вось выйшлі і ўжо замёрзлі. Просто выйшлі і пастаялі тут. Ці варта мне ісці на іншы бок? Мне бы выбрацца адсюль. Чвейным нельга. Угу. На жаль. Надвор'е такое, што мы замярзаем просто. Без шансаў. Я просто выйду агледзець тэрыторыю, спадзяюся, мы не сутрэемся са зграяй ваўкоў. Ну і трохі ацаніць, што мы можам рабіць увогуле. Так, я там бачу нейкі прычал. Чэп, што такое? Масток можа нават. На другі бок. На другі бок просто і не патрэбна, я не жадаю там апынуцца. Это моя праблема. Я жадаю сысці з лакацыі і па магчымасці агледзець суседнія. Так, з того боку. Варыянтаў няма, мы не можам пакінуць гэты будынак, пакуль надвор'е будзе зусім халоднае. Толькі мы можам працягнуць тэарэтычна. Я яшчэ раз правяраю, ці я ўсё агледзеў. Давайте паставім запалкі, паробім. Што нам яшчэ рабіць, правильно? Во, вуду можам зрабіць за 10 хвілін. Павязкі няхай будуць, як ёсць. Палкі хай застаюцца там, дзе ёсць. Ой, зараз распалки і з паперы паробім. Готовы распалки. На будучыню. Хустка фігня. Обмотки для рук будуць горш, чым тое, што ў мяне. Правильно, правильно. Насамрэч, хустка не такая дрэнная. 1.05. Ну, не, гэта прыкладна тое, што ў мяне зараз ёсць. Нічым не дапаможа. Што мы яшчэ? Мы можам падштопаць нашае адзенне. Трошкі яшчэ цяплей будзе. 1 гадзіну на рамонт? Не халеры сабе. Мне падаецца, гэта выйгрыш такі сабе, але што нам рабіць, правильно? Давайте зробім. Не атрымалася. Яшчэ раз. Швейную машинку зрабіць. А на чым я напрацаваў? А, ну ёсць ножныя жа. Забыўся нават. Я ўжо хацеў сказаць, а чым яна нам дапаможа. Электрычнасці то няма. Блин. Да што ты будзеш рабіць? Шанец поспеху 70%. 2 разы ўжо праваліў. Угу. І вось тут тканіна скончылася. Наш навык. Што у нас там? Разбіранне тушы ніякае. Кулінарыя трошечкі ўжо лепей. Шытво. Яшчэ херня. Ну, як ёсць. Вода скончваецца.
которая будет топить яшчэ. Ну, незначна лепей. Усё яшчэ херня наша надвор'е. Давайте паспрабую туды на поўнач пайсці і проста пашукаць, можа там дзесьці есть праход. Паспадзявацца, што ён там ёсць. Параход, хутчэй за ўсё, будзе выглядаць як пячора, ну, праз якую можна прайсці. І калі гэта... Падалося. І калі гэта так, то ўсё не толькі блага. Бо ў пячору мы можам сагрэцца, пакуль будзем праходзіць яе наскрозь. Ага, гэта я выйшаў. Дзякуй, надвор'е. Я выйду прогуляюся до пячоры, блін. Я зараз шлях назад не знайду. Так. Тут пячора ніяких не бачно. Ну, это прикладно я просто поглядел, поверкал, и все, мне выключило просто мозг. Так. А ніяких пячорах. А, адзнакі няма, дзе я знаходжуся. А ці тут ёсць? А? Не, няма. Олень. Может тут проход? Может тут проход? Did I say I hate being cold? Because I really do. Надвор'е такое собі. Не, нема тут проходу. Што калі я не знайду шляху назад? Oh, so cold. Пакуль што мы яшчэ можам трымацца, але зноў жа здароўе не каменнае. Можа хоць якая пячора? Так, прытрымліваемся гэтай дарогі. Альбо штосьці такое. Так, это падобна на дарогу. Только не говорите мне, что это тоннель. Тоннель? Не ведаю куды и откуда. Лишь тоннель. Идем. А, машина. Ну, хоть ориентировка. Ну, и на этом все. Какая хоть локация моя? Keepers Pass North. Спас. Чтобы это не было. Інша локація. Каб з даным. Так, мне падаецца, гэта просто пераходная нейкая локацыя па адчуваннях. А, я ж не бачу ні халеры. Трохі ў бок пойдзем. Тут можа хоць штосьці. Хоть які-небудзь, блин, притулок. Мне падаецца, я сабе толькі горш зрабіў, што з дарогі сышоў. Мы у такім надвор'і нават і сабе... мосток.
Добра, ідзем. Бяспечна ў такое надвор'е-то. Праз масток. Я нават нічога не бачу ўнізе. Мост будаўнікоў. Каб такія будаўнікі не былі. Лепей бы гэтым будаўнікам было бы пабудаваць тут хату. Я ўжо занадта далёка дабраўся, ўжо няма сэнсу вяртацца. Просто бярэм і ідзем. Зато ваўкі нас не бачаць. Яны, мне падаецца, проста ў хаце сядзяць, гарбату п'юць, і у іх усё добра. Толькі я прыдурак. Ага, тут ёсць альпійскі трос кудысьці ўніз, а тут яшчэ і вадапад. Я не ведаю гэтай лакацыі. Я не ведаю, дзе я. На дворе табе лучше бы полепшиться. Так, мы вышли кудысьці. Самая проблема это зараз здоровье. Ну, не здоровье, а холод. Так, это тупик. Альбо не. Не, яшчэ не тупик. Мне падаецца, на гэтым мы і скончымся сёння, так? Настомімся і просто замёрзнем. Пячора. Ну, як пячора. Просто проход. Ага, тут мы хоть трошки баронимся от ветру. Давайте распалим тут вогнище. Так. У гэты раз скарыстуемся гаручым. Угу. Додаем паліва. Этого недостатково, температура поднимается, але нам все еще холодно. Мы по крыху начинаем согреваться. Можем нечто приготовить тут. Чтобы согреться, нема. Ну давайте хоть воды погреем. Поплавим снег. О, бляшанки кавы. Давайте их. Jeszcze woda poszła. А так подсогреемся. Аллуин зараз не з'явится. Сподіваюся, не хапало мне. Так. Закипание еще. Забираем. Бляшанка. Нехай пойдут со мной пока что. Мы согрелись навод. Так. Бляшанка корму для собак. Наш лепший сябр. Термос. Так. Зараз, добра ідея. Понял, тут у нас есть ще годинка. У термосе у нас есть... где он? Наш термос. Есть то, что замерзло, але мы можем пагрэць гэта таксама. О, пачакайце-ка, я дадаў гарачую каву туды, яно сагрэлася. Магія. Яна перадае цяпло. По дорозе будем піць яшчэ. Ці варта мне пачакаць тут гадзінку? Давайте поспим нават гадзінку, рызыкнем. Есть магчымасць тут раскласціся мне? Не, вось. Поспим гадзінку, пакуль агонь яшчэ ёсць.
была невялічкая надзея, што спалілася. Мы пачалі замярзаць. Так, выпіць нашага цёплага. Перадаць. І яно ўсё ахладзілася. Халера. Ну добра. Я спадзяваўся трошкі цяпла атрымаць за гэта. Ідзем. Гэта шлях... А, не. Это шлях не ў адзін канец. Нам застаецца толькі спадзявацца, што мы знойдзем хоць што. Так, олень замерзлый. Хата. Я літаральна бачу хату. Ага. Бачыць ён хату. Капста. Ну, гэта у некаторым сэнсе гэта хата. Самаробная сякера, гэта нас зараз... Гэта цудоўна. Самаробная сякера лепей, чым ніякая. Облізаць аленя, так і так холодно, блин. Яшчэ аленя облізваць. І увогуле, я яго яшчэ ў кіно не звадзіў. Навошта мне яго это... Мне падаецца, не пагадзіцца. Ага, старая ржавая пила. Ці разводить яшчэ огонь. Давайте разведем. Там трэба глядзець на тормоз, каб ён грэўся. Там ёсць паласа гарачасці. Зараз глядзім. Зверху ёсць толькі вага, я бачу. Дзе паласа гарачасці? Я, можа, нешта не разумею? Зараз у любом выпадку пагрэе. Давайте распалім яшчэ агонь. Колькі у нас увогуле паліва рознага? У нас вугля там трошки ёсць яшчэ. Не. Пойдем, блин, вяртацца назад, альбо сагрэцца яшчэ. Все равно цяпло хутка сыдзе. Сэнсу няма. У папярэднім меню добра. У наступны раз паглядзім. Бо ўжо пайшоў. Только не говорите мне, что это сюжетный тупик зараз будет. Спынілася. Яна спынілася. Мы можем бачыць. Так, вяртаемся хутенька назад и крыемся. Наши шансы на выживание резко подвысились зараз. Это ж літаральна лока у момент, калі мы праходзілі эпізоды яшчэ. І можа у яе няма выхаду з яе. Мы зараз апынуліся просто у самой пастцы. Паліва для лямп. Давайте яго выкарыстаем. 0,37 літра. Не, блин, мы ж сабе такое дазволіць не можам. Шо? Ветер спыніўся. Є шанец. Драўніна пойдзе. І вугаль. На гэтым мы можам наши бляшанкі кавы, якія там... О, персики. Что у нас по ежи? Ждаем мы есть. Так, давайте персики зайдем. Да, готовности 14 хвилин. Мы можем выкласти зараз наши сюда. Холодно. Но гэта увогуле по типу холодно, я так разумею. Ну, потому что там усё замерзло. Охран. Готовности 10 хвилин, добро.
Так, где там наша бляшаночка? Угу, минус персики. Яшчэ кава. Так, пачакайце-ка. А чаму яе... Блин, что некая бултаніца пачынаецца. Ты, гарачая. Холодная, горячая, горячая. Только одна не разогретая. Давайте все остальное запихаем у наш термос. Термос-то. Вот он. Вот это. Оп, оп и оп. Где там наш термос? А, вось она полоса гарячасці. А чым больш я налью, тым лепей будзе, магчыма. Можа просто яшчэ куды кавы. Мне падаецца, я с собой не браў ужо больш. Давайте яшчэ і вып'ем. Это начасова і трохі калорый, і яшчэ не настолькі стомленыя будзем. Добра, на гэтым ідзем. Нельга затрымлівацца, бо хутка будзе ноч. І можа дакладна нам нельга дзесьці тут адпачываць. Пакуль бачна, ўсё трэба ісці. І пакуль ёсць магчымасць замаляваць, таксама трэба гэтым карыстацца. Вось яна зарысовачка. Трошки нам штосьці вядома. Так, верх нейкіх пад'ёмаў. Это літаральна, наколькі памятаю, гэта вось выхад. Мы беглі адсюль, калі нас злавілі гэтыя вязні. У 4-м эпізодзе. Мы бегалі адсюль, вось куды я зараз іду. У гэтай лакацыі можа быць так апынуцца, што яна будзе проста тупіком зараз. І мы нікуды не пойдзем увогуле. І гэта праблема. Таму што калі гэта тупік, то нічога мы тут не зробім. Чапчана, чорт з ёй зараз. У нас не ў ежы праблема. Наша праблема гэта выбрацца адсюль. І зараз любая вага нам толькі перашкаджае нам. Чым лягчэй мы будзем, тым лепей. Можам нават занадта ў мяне яшчэ. Так, у мяне 23 кілаграма, гэта трохі больш, чым патрэбна. Так, гэта дакладна тая ж самая лакацыя. Скажите мне, калі ласка, что тут не будет тупика. Бо калі гэта тупик, мне капзда. Трэба ісці назад увесь шлях. Сам граць можна, ну так, добра, яна дае нам калорыі і цяпло. Калі мы для цяпла, то мы і кавай можам скарыстацца. Мужика на плечах не хапае, так. На лёгка ідзем. О, зайца-трус. Зайца-трус, подкажи дорогу. Не ожидаю. Кажу, тут не будет тупика. Дякую великий. Я, блин, напужана расчарованием. Зараз пройдем, и ніхай не будет. Целая локация техничная, тупо для сюжетки была зроблена, и все, и яе тільки шах в один бок. І зараз вияснится, что ты яшчэ і не ведаеш, так? Я туды я у мяне. Зараз я свой тупик сустракаю. Так, ось рагос возьмем. Это вельмі простая калорыя. А я и не ведаю. Дякую великий. Мне резко стало спокойней. Так, почекайте-ка. Мне падаецца, гэта мы ўжо і выходзім нават.
Так, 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 так. Тут мы не ходили, калі пазбягалі ад гэтых ад вязняў. Дзе б я не быў, блин. Там ёсць нейкая пячора, гэта добра, гэта хутчэй за ўсё праход далей. Тут у нас ні халеры няма. Давайте пячору хоць замалюем. Так, давайте. Да сістэм пячор. Можа нават праз яе можна выйсці ў некалькі бакоў. З мінусаў мы... Ці атрымаецца ў нас факел зрабіць? Так, тут мы сагрэемся нават. Это цудоўна. Факел, што для яго патрэбна? Тканіна. Ці ёсць у мяне нейкае адзенне, якое мне... У мяне ёсць, і яно мне не патрэбна? Няма такога. Ну, тады без факела. Добра, што на вуліцы яшчэ святло ёсць. Тут нават ужо разыходзіцца ў два бакі. Пячора нас зараз выратавала тым, што ёсць хоць штосьці. Ну, па тыпу цяпло нейкае. Это замест хаты. Я памятаю, што я ў сістэмах пячор хаваўся ўвогуле. Гэта, ну, не только базы былі паўнавартасныя, але пункты пераходу такія карысныя. Так. Пячора направо, пячора налево. Давайте фальшфейрушка, да. Але іх ёсць. Запалак столькі не... Ну, просто мы ўсе запалкі спалі, мы ні халеры не побачым. Давайте фальшфейр выкарыстаем. Ні халеры. Добра, давайте локацию. Ага, тут наш тупик. Давно. Спадзяюся, аднаго фальшфейра хопіць, бо больше не жадаю выкарыстоўваць. Дайсці да ваўкоў. Спадзяюся, фальшфейра хопіць і на ваўкоў таксама. Так, гэта ж не вугаль? Не вугаль. Так, тоннель улева і толькі... Ага, ёсць яшчэ ўправа. Пратрымаемся пакуль правага боку. Куды ён вядзе? Неяк назад мы ідзем. Опа. Фальшфейр. Добрая замена нашему фальшфейру, які мы выкарыстаем. Можна тады дазволіць сабе яшчэ адзін выкарыстаць. Што за халера? Ідзем направо зноў. Падыход па тыпу заўсёды паварочваць у адзін бок. Ён працуе толькі адным выпадку, калі ў лабірынце няма пола, якое бы зацыклівала ваш паход. І мне падаецца, так, гэта яно і ёсць. Тут ёсць кола, якое толькі што прайшоў. Тады добра, там на тым павароце патрэбна налево. Вось тут трэба ісці налево. Это дакладней хата мядзведзя? Я не ведаю. Можа быць і яна. Рожа яка? Это уголь? Здалося. Не уголь. Ці ёсць у мяне фарба? Добрая ідэя. Якое месца. Фарба карысная рэч, я згодна. Галіны кедра. Тапаром гэта можна разрубаць, будзе ў нас шмат дроваў. І тут ёсць просто... Там сякера нормальная ёсць. Кайфы.
Толькі вогнішчам мы карыстацца ўсё роўна не будзем. Нашы варыянты гэта толькі пайсці ўверх, так? Так, толькі ўверх. Добра, ідзем. Нема сэнсу затрымлівацца. Там з гэтай фарбай неблагая ідэя было бы адзначыць усё ж такі, што гэта шляхі, ну, правільныя шляхі, скажем так. Так, і вось мы уначы амаль. Дзе бы я мог быць? Подмерзаем. Там масток я нейкі бачу. О, блин, холера, волки. Давайте накаркали, блин. Волки, отшепитесь. Пойду пешору спать. Я думал, я. Недобро меня тут сустрели. Для пиранницы дочекаемся уже. Добре. Але разім ужо з фаєром. Фаєр у нас зараз... Почекайте, як я пройшов так і не зауважив тут оленя? Якое-ніякое ёсць мяса, якое мне хутчэй за ўсё, ну такое сабе будзе. Паглядзім яшчэ, чым яго лепей працаваць. Скуру лепей за ўсё возьмем, і вантробы таксама. Мяса, ну давайте уже мясо да пары яшчэ. Так, сакерай незначна лепей, чым у гэтым нават горша за... Так, зробім самаробным ножом. Хутчэй за ўсё мяса будзе ніякае. Прытварыся, што ты трымаеш лазерны меч, рабі гукі лазернага мяча, ваўкі спужаюцца. Дык яны ж не лорды сітхаў, блін. Яны ж ваўкі. Яны кантэкста сацыяльнага не маюць. Так. А потым гэтай вантробы зробім сабе потом нейкую базу і будзем сушыць вантробы і скуру аленя. Калі атрымаецца, то можа быць. Колькі там патрэбна? Дзе яна? Вось адзенне. Боты, напрыклад, 2 скуры. Гэта не тое, каб супер складана. Мы можам такое пацягнуць нават. Мех з ласінай скуры, які яшчэ 5 кілаграмаў дадаюць насіць. Патрэбны варштат, 1 высушаная скура лася і 2 высушаныя вантробы. Мы нават гэта можам зрабіць. Гэта патрэбна ўсяго 10 гадзін на гэта. Ну, са швейным наборам. Нагавіцы са скуры аленя 3. Накидка з ласінай скуры. Это лосиная. Лосиная скура, а не оленя. Это у меня олень. Ну, добра. Тады не так просто ўсё. Але ўсё ж таки. Вось, оленевая скура, 2 скуры. Калі мы яшчэ такую одну разделаем, мы зможам сабе зрабіць боты. Ну, добра. Вось, нават калі мы не будзем выкарыстоўваць, не знойдзем скуру лося, оленя, то мы можам з высушаных вантроб зрабіць сабе пастку для зайцатрусаў і атрымаць больш вантроб такім чынам. Яны цяжкія? Яны... Дайце пагляджу. Іх лепей скінуць, таму што нам іх трэба прасушыць. Мы зараз як ліхтарыкам маячым. Вось, напрыклад, мяса трэба яшчэ будзе працаваць. Мы зараз як з ліхтарыкам бегаем, які паказвае: о, глядзіце, тут паўкілаграма адна скура. І вантробы яшчэ, ось 2 вантробы, кожная па 100 грам. То бок мы можам... Нам у любом выпадку іх трэба пакласці дзесьці ў пакоі, якім-небудзь, дзе яны могуць прасушыцца, бо зараз я могу сустрэць якога-небудзь мядзведзя, які будзе шукаць сабе сняданак. Ну, добра. Насамрэч, ужо даволі позна. Я нешта... Ну, я пачаў пазней, і хоць адчуваецца, што можна было бы яшчэ трошачкі пастрыміць, але не, ужо даволі, ну, шмат часу прайшло. Вось, таму буду глядзець, каму вас перадаць далей. Пачнем з гэтай пячоры ў наступны раз. У нас чым займаецца. Заўтра у нас будзе Гаррі Поттер. Ён ужо быў правераны, ўсё ў парадку. Я яшчэ раз яго праверу, можа, сёння, каб усё ў парадку было.
І спадзяюся, што будзе цудоўненька, таму што ўсё ж такі графіка старая графіка PlayStation 1 гэта нешта сваё, свой асабісты стыль. Так, гомзік збірае нейкі канструктар для дарослых. Давайте паглядзім, што дакладна ў ім. Клавіатуру Lily 58 Pro. Яна. Добра. Што ў нас яшчэ? Я бачу, што Nine Ravens зараз малюе нейкую паштоўку. Хутчэй за ўсё з мышапавукамі. Давайте паглядзім. Мышапавукі нешта. Тодзі і Эрыка нешта гатуюць. Мышапавучыны варыянт іх. Давайте, можа, да яго скокнем. Яшчэ, калі вам цікава, сёння Малаток стрыміць Сталкера Shadow Chernobyl. Давайте-ка я вам перадам Nine Ravens сёння. Заўтра вечар угалкоў. Так, там трэба бачыць. Я спадзяюся, што захаваўся эфект, калі патрэбна, перадпушчу гульню знайду, дзе выключыць паляпшэнне, і каб паказвалася сапраўдная графіка PS1. Гомзік паяе, мышапаўкі малююць, Малаток сталкерыць. Добра, пойдзем да Nine Ravens. Так. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра.